Вітанки, меня зовут Катерина, это канал Кот-Кот, і у нас новая серія такой гульні, як Passionomics. На усялякі выпадак нагадываю, што ў нас было ў папярэдніх серіях. У нас ёсць галоўная гераіня Сільвія, яе дзядзька памёр раптоўна, і ён ей якраз таки пакінуў сваю краму зеляў. Праблема ў тым, што дзядзька быў не вельмі добрым бізнесмоўцам, таму у гэтай крамы не так добра шлі справы. І наша з вами галоўная мэта – гэта выплаціць 1 мільён залатых за нашага дзядзьку. Таму, так як мы спадкапрыемнікі, то і маёмасць, і даўгі ўсё пераходзіць да нас. І як гэта ў нас, якім чынам мы выплачваем гэтыя грошы? У нас кожныя 10 дзён ёсць з вами выпрабаванне з іншым нейкім алхімікам, ці алхіміцай, і мы якраз таки глядзім, хто з нас лепей робіць зеле. Калі мы атрымліваем нейкую вялікую суму грошыкаў, і гэтыя грошыкі мы аддаем нашай калектарцы. І такім чынам мы якраз таки зможам хуценька выплаціць 1 мільён залатых. А у нас уже прайшоў першы тыдзень, першых нашых 10 дзён, калі што кожны тыдзень у нас падзелены на 2 часткі, таму што яны вельмі доўгія, бо наша з вами задача не толькі стварыць неабходнае зелле, але каб гэта у нас была такая магчымасць, мы павінны адпраўляць на пошукі нашых герояў з гільдыі герояў. Мы павінны сябраваць з тутэйшымі гандлярамі, якія нам, мы можам у іх купляць прыкольныя інгрэдыенты для нашых зеляў. І гэтак далей, гэтак далей. І так гэта займае ў нас шмат часу. Прабачце, калі я сёння буду гучаць неяк інакш. Сёння цяжкі дзень для астматикаў, так. Шатаут всем маім астматикам, дзяўчынам, хлопцам, небінарным кацяняткам. Я з вами, я разумею вас. Таму сёння я, магчыма, магу гучаць неяк так, часта рабіць нейкія дзіўныя гукі і гэтак далей. Спадзяюся, гэта не будзе вам неяк перашкаджаць. І так, як звычайна, дзень у нас пачынаецца з вами з навін. Мы з вами узнаём, што ж сёння ў горадзе адбываецца. Напрыклад, мы з вами глядзім, што калі ў нашых зеляў будзе нейкі негатыўны эфект, у данным выпадку гэта непрыемнае адчуванне, то так нашым пакупнікам гэта будзе вельмі падабацца. Сёння якраз такі ў нас паднялася цана на самыя базавыя зелі, то бок нам прыярытэце іх рабіць, таму што мы за іх атрымаем больш грошыкаў. І вось у нас паказан, які від пакупнікоў у нас сёння будзе. Але гэта не заўсёды нам неяк цікава, проста нас так гульня папярэджвае. Сёння у нас першы дзень пасля таго, як мы перамаглі. То бок у нас засталося яшчэ 4 выпрабаванні. Так, стрэс у нас нулявы, гэта вельмі добра. Вось зноў у нас ідзе зваротны адлік, колькі нам засталося. І давайте паглядзім, мы штосьці варылі напрыканцы 9-го дня ці не? Тут пытанне. Бо калі да, то добранька. Калі не, то трэба якраз такі сабе штосьці закінуць у кацёл. Так, мы варылі. Што мы зварылі? Зелля маны. Нормально. І яно яшчэ мае нейкі пазітыўны эфект. І у нас пачалося. У нас ёсць базавы наш маленькі кацёл. Мы трошкі сваю краму праапгрэйдзілі, таму у нас можа быць цяпер 2 катла. Нам яшчэ трэба зрабіць 1 апгрэйд, каб у нас з вами было больш палічак, бо у нас усяго 1 палічка для продажу нашых зёлак. Так, і маленькае у нас тут яшчэ одно зелле. І вось, як у прошлый раз, у нас з вами паказаны зелле, якія мы павінны зрабіць за выпрабаванне. Вось у чым тут у нас уже праблема. У першым выпрабаванні наша была з вами мэта зрабіць ось, давайте на прыкладе гэтага пока. Не туды ты. Нам надо было ўсё лишь зрабіць звычайнае, не маленькае, а звычайнае зелле. Там у нас было зелле жыцця, там зелле стыцаманы і чагосьці яшчэ.
Але тут у нас уже праблема. Наша цяпер мэта зрабіць не проста нейкае звычайнае ці маленькае. Ха-ха! Нам трэба зрабіць вялікае зелле. Больш таго, 2 з гэтых зелляў, які вы бачыце, калі вы глядзелі папярэднія часткі, у нас іх з вамі няма. То бок мы рабілі вось такое зелле. Сярэдне толькі вось оно. Бачыце? Наша з вамі дзённік, наш з вамі дзённік нам паказвае, што мы ўжо з вамі рабілі, і вось якраз такі маленькі і сярэдні варыянт мы рабілі. А вось гэты... Штосьці сёння... Ай. Вось гэта мы яшчэ з вамі не рабілі. І нам трэба гэта зрабіць. І не проста зрабіць. Так, яно павінна мець 3 зорчкі якасці. Ху-ху-ху. Да, то бок гэта наш мінімум. Вялікая, з 3 зоркамі якасці, але можам быць і болей. Вось гэта, канешне, будзе цяжка. Сёння мы пакуль не будзем гэта яшчэ рабіць, таму што што? Давайте паглядзім адразу інгрэдыенты, што нам патрэбна. Нам патрэбна... ажно 3 інгрэдыенты, так, вось, нам для першага зелля чырвоны, зялёны і сіні. Сіні 2, чырвоны і зялёны па адной прапорцыі. Потым у нас з вамі, тут у нас чырвона-зялёны, жоўты, то бок уже 2 жоўтага нам патрэбна і 2 зялёнага, то бок высокага ціра. І у нас што яшчэ? Маланка, штосьці з маланкай. Да. Не, пераблытала, не ахова ад маланкі нам патрэбна, а вот зелля хуткасці. Гэта жоўта і сіні. Так, то бок, ужо ідзе складанне. І чым яшчэ праблема? Гэта наш кацёл. Бо кожны кацёл паставлю пакуль па гэты. У нас з вамі можа умешчваць некую колькасць інгрэдыентаў. Так? Напрыклад, гэты кацёл можа максімум у сябе ўнутры ўмясціць 6 інгрэдыентаў. Можна падкласці 3 нейкі там паскарэння для варкі, і максімум магічнай моцы ў гэтых інгрэдыентаў павінна быць 115. І для вялікага зелля гэта ўжо будзе малавата. То бок, што это значыць? Наша з вамі галоўная мэта – гэта зарабіць шмат-шмат грошыкаў, каб пайці да муктука. Калі хтосьці памятае, муктук – гэта такі вялікі антрапаморфны морж, які якраз такі занимаецца крафтам котлоў, палічак і ўсяго астатняга. І ў яго можна будзе купіць патрэбны нам кацёл, які нам вельмі патрэбны прыкольны кацёл. Добра. Раз у нас сёння базавыя зеллі атрымліваюць найлепшы рэйт, то мы давайте гэты базавыя зеллі з вами і зробім. Да базавых зелля у нас ідуць гэта зелля жыцця, вядома, гэта у нас мана, якая была, гэта у нас быў тонік. І яны былі 3. І вось цікава, гэтыя таксама нам будуць пахадзіць. Яны, маленькія. У любым выпадку зробім пака гэтае. Давайте. Паглядзім, ці ёсць у нас чыста АБ. Так, можам блашыцу нашу кінуць. Можам вось так зрабіць. І нам трошкі не хапае зялёненькага. Калі што, вось у нас паказваецца, у якой прапорцыі чаго нам з вами трэба. В прынцыпе, мы і гэта можам з вами зварыць, ён якраз такі, гэта баланс у нас стабільны тут. Але вы, як бачыце, у нас получится всего лишь маленькое зелье і 1 штучка. А 1 штучки нам, мало. Так, усё ўраўнавае. Давайте шукаем. О, уже якраз таки нормально зеле у нас звычайно атрымліваецца і 2 штуки. Але трошки, давайте чырвонага трошки добавим. У нас якраз ёсць. О, 3 зеля. Клас. І цяпер дадаем якраз таки, нам трэба дровы. Уху-ху-ху-ху. Ага, прыйдзецца так рабіць. А що робіть? А як робіть? Серйозно, у мене больше нема дров? Это дрянно. Шкода, згубим. Ой, не-не-не. Я забылася, что у нас два котла. Я трошки пермаюся, тому що першие 2 серії записувалися з одними наладами, бо я з ОБС тільки розбиралася.
І, ў прынцыпе, на тых наладах яно больш-менш працавала, як мне падаецца, нармальна. Там толькі трэба праверыць да канца, што было па гуку, бо я вырашыла спачатку запісаць серыі, а потым іх ужо выпускаць. Тут у нас ужо іншыя налады OBS, якія, якасць, канешне, лепей становіцца. Але я ось баюся, што якасць-то лепей, але ці не зацяжкія тады будуць файлики. Ой. Так. Это прибираем. Прибираем. Тут. Такая добрая штука, але она одна. Ага. В принципе, особку що робить. Ой. О, гэта будзе добрая штука, мы ее пакуль не чапаем. Ну, кинем гэтую непрыемную штуку. Что у нас есть еще? Гэта добрый слаймик. Так, усё еще маленькое. Так. Маленькая, але зато уже две штуки. О! Вот бачите, все. Больше ты ничего не докинешь. Давайте одну казурку приберем и зробим вот так. И как раз 2 ходы оно будет вариться. Ну ничего. Оп. Пардоньте, не туда натиснула. Так, ось зельки у нас наши вараться. Мы можем пакуль трошки пагандляваць. Для гэтага мы поглядим, что у нас на палічках. А на палічках у нас ничего. У нас пусто. Что мы можем поставить? 122. 96. Угу. Не забывайте, у нас есть еще демонстраційныя палічки. Тут мы ничего не продаем, але яны проманивают клиентов до нас. Тому... Так. Ой. Так, одну палічку мы уже, до речі, новую купили у Муктука. А, у принципі, чого? Зараз також зварим. Можна. І на 2 ходи у нас адчиняється наша крама. Цікаво, що я брала гульні, що першую, да, пешономік, що другую симулятор крамы, дзе ўсё ідзе справа з крамай. Гэта на самой справе выпадковасць, але, цікава атрымалася. Угу. Так, ён у нас прыбере ход, і ён падняў шчыты. Дрэнненька, дяденька. Так, трошки паднялі інтарэс, але ўсяго на трошки. Ходоў у нас хапае? Ходоў у нас хапае. Ай. Яны ўвесь час ныюць, то там дарагое, то то не тое. Чувакі, гэта ваша праблема. Ага, ён зноў у нас прыбере 2 хады, і гэта будзе 2. І пры гэтым ён на нас дэбаф кіне. Ну, лепей мы зробім вось так. Так, у нас уже есть грошики. Добренько. Поехали далее. Ай-яй-яй, нам бы зараз нейкі дебаф. Тому что уже перший уровень стрессу. Але, на жаль, ничего нема. Придется срисовать. Ну, 1% стрессу гэта яшчэ не страшно. Так. Тоді зробимо ось так. Так, тут нам так само немає вже ніякої різниці. Ну, ось так. Продали і продали. Угу. Так, гэта наш апошні клієнт на сёння. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Калі ласка, дайце мне шчыт. О! Глядзіце, як добра атрымалася. І трошки... Так. Ну, добре. Дарма шчыт клалі, але продать продали. Так, грошы у нас ёсць. Цудоўна. Пошли, поставим варыцца новое зелье, и нам трэба пайсці на наши новые прыгоды.
Так, хто нам може принести, бо нам вельмі патрэбны новыя інгрэдыенты, і нам вельмі патрэбны новы кацёл. Так. Ага. Ух ты, тонік у нас атрымаўся. Так, павялічыўся у памеры. І так, у яго ёсць, канешне, на 5% будзе дэбаф зніжаць яго кошт, але у нас ёсць так, вось яны друга. Вылетела слова з галавы. Карацей, гэта павышае на 5%, гэта паніжае на 5%. Таму яны ў 0 у нас ідуць, і у нас ёсць палепшэнне на 5%. То бок мы ў любым выпадку у плюсе. Так, і адразу наша зелле жыцця. О, неблагое атрымалася. 69, найс. Так, які у нас? А, гэты кацёл стаіць. Добра, што мы можам яшчэ зварыць? Так, давайте паспрабуем зварыць маленькія новыя зеллі. Гэта нам патрэбна зелля хуткасці. Давайте его паспрабуем. Паглядзім, у нас ёсць жоўты і сіні адразу. Гэта я не буду чапаць. Тут мінус адзіны, што тут ёсць, ага, негатыўны баг. Тут адразу 3, не падыходзіць. Ну, пройдзецца паасобку. Гэта добры каменчык. Возьмем яго. Нам чыста бы паглядзець, што у нас можа атрымацца. Мы пакуль нічога такога рабіць не будзем. І нам патрэбна жоўценькая, так? Вось гэта добрая штука, я не хачу яе пакуль вытрачаць. Ну... Плюс-мінус. Ух ты, ёлкі-палкі. Ажно 5 хадоў будзе варыцца. Ну, добра. Давайте тут, што мы можам зрабіць. Сёння мы не пангадлюем. Гэта мы ўжо варылі. А вось паспрабуем з вами зварыць вось гэта. Так, паглядзім, ці ёсць у нас адразу нешта внутры. Ну, вось яно у нас такое ёсць. Можно, конечно, ризыкнуть. И нам потребен... Ой-ой-ой, сёння я місклікаю. Нам потрібний синенький додатково. В принципі, варити можна. Але одно... Не хочеться, каб одно-то було. Не цікаво, коли одно. А як коли я додам нечто зелененькое, все, еще одно. Синего треба додавать, а мне шкода, у меня гэта есть каменчик, але... Здаецца, гэты каменчик я могу купить у Квина. А все равно одно. Да что такое-то? Что такое? Я не разумею. Дайте мне 2, коли ласка. О! И так само опять ходу. Ну, хай яго. Полетели. Ой. Так. Идем вандровать. Вандровать нам до кого треба? До тебе треба. Пакуль до Муктука можем залететь. Нам гэта якраз таки все равно вытрачаны ход. Залетим. Так, что тут? Мы только гэта слимачка брали. Ну, добренько. Ух, можно поднять картку. Часто у нас все равно есть. Давайте почекаємо. О. Так, ось ти добрая штука, цікавая штука. Ось гэта вельмі класная штука. І гэта добрая штука. Ёлки-палки. Нам усё трэба. Зробимо ось так. Так, пошли. Может, ты нам и некую цікавую картку дашь? Дай. О, ну давай. Поглядим, полепшиться ці у нас стосунки з баптистом. Так, бо, знову ж, коли хтось не заўважыў, ці не памятае, мы выкарыстоўваем карткі для того, каб прадаваць нашы з вами зеллі. І некія цікавыя карткі нам даюць якраз такі іншыя персонажы.
О, господи. Угу. Баптыст гэта ў нас гільдмастер, ён праглядае за тым, як у гільды было ўсё добра, ён якраз таки распавядае пра то, што як ён працаваў, і Сільвія кажа, каб ён у сябе не пакалечыў. Ён кажа, што нічога тут страшнага няма, ён якраз таки дае, я не ведаю, у буквальным сэнсе, ці я, можа, маю нешта інше на ўвазе, што дае геройскія ачівменты ў паліроўцы. Ён кажа, што ніякага ціску, але ты магла бы таксама дапамагчы з гэтым. І ён якраз таки паказвае нам з вамі вялікую колькасць гэтых трафеяў, якія з золата, срэбра, бронзы, нават плаціны. Но Сільвія ў нас такі персанаж, калі яна бярэцца за працу, яна бярэцца за працу з усім запалам, які ў нее ёсць, і якраз такі яна згодна дапамагчы баптысту. І пакуль яна паліруе гэтыя трафеі, да, гэтыя ачывменты, пра што была гаворка раней, яна пачынае чытаць надпісы на гэтых трафеях, каму яны прысвечаныя. Слаймбастер забіў 5 слаймаў. Слайм-слеер забіў 50 слаймаў. Слайм-бэйн забіў 500 слаймаў. Так, і яна кажа, што гэта якраз такі чалік, годы паклаў, каб падвысіцца. Ну, і ён якраз такі кажа, што гэты трафей, гэта добрая нагода, каб матываваць сваіх герояў, таму што так, некаторыя так любяць гэтыя трафеі, ачыўкі, як мы кажам сучаснай мовай, таму яны якраз такі вось намагаліся быць найлепшымі героямі. Сільвія заўважыла, што ўвесь гэты час баптыст паліруе толькі адзін нейкі трафей, у той час, як яна ўжо адпаліравала 3. Але пры гэтым, хай гэта і адзін усяго трафей, але ён зяе ярчэй, чым кожны з тых, які Сільвія ўжо працёрла. І тут нават сказана, што ён зяе яшчэ ярчэй, чым удзень, калі быў гэты трафей, у прынцыпе, зроблены. Сільвія заўважае, што баптыст, судзячы па ўсяму, ён перфекцыяніст, і ён якраз такі паглынаецца ў усю сваю працу, ні на што не заўважае. І баптыст дзякуе Сільвіі за тое, што яна сёння дапамагла яму з гэтым. Але гэта ўсё лишь маленькая кропля, да, маленькая частка ўсяго таго, што яму трэба яшчэ зрабіць. І якраз такі ён просіць, каб Сільвія, да, ацаніла ўсё то, што тут рабілі. Што будь як магчыма часней. Што яна думае пра гільдыю. Я магу есці з гэтай падлогі. Магло быць горша, магло быць лепей. Тут даволі брудна. Ну, слухайце, мы не настолькі злыя людзі. Так, яна кажа, што тут чысціня чысцінёй. О, баптысту гэта спадабалася. Але ён спадзяецца, што ўсё ж такі Сільвія не будзе есці з падлогі. І ён не ўпэўнены, што ён нам верыць, але яму хочацца верыць нам. О, баптыст такі драматычны персанаж. Ён кажа, што гэтае месца, яно прываблівае гэты ўвесь бруд, нягледзячы на тое, як ён усё чысціць. Але ў мяне ёсць злыя навіны, дрэнныя навіны для бруду, для пылу і грязі. Я ніколі не здаюся, да? Так, калі я хацеў рабіць простыя рэчы, я бы не пагадзіўся на гэтую працу.
Ну, распавядзі мне болей. Чаму табе хацелася атрымаць гэтую працу? У цябе павінна было быць шмат варыянтаў. Зноў жа, тут, магчыма, праз мяне, але Баптыст нам трошкі дзеліўся сваёй гісторыяй. Мы ведаем, што ён з шляхетнай сям'і, яго старэйшыя браты маюць высокія пасады, і ён таксама мог мець. Але ён вырашыў прыехаць на гэты востраў Рафта, дзе мы знаходзімся ўсе, і вось стаць гільдмайстарам. І яго сям'я лічыла, што ён вар'ят. Таму вось Сільвія якраз такі і пытаецца наконт гэтага. Менш опцый, чым ты магла б падумаць. Так, як у нас сын герцага, калі я не памыляюся. Але я трэці сын герцага. Ну, зразумела. Карацей, гэта я не буду перакладаць, прапусці. Ну, ён распавядае, як бацька любіў кожнага з іх называць. Так, я щось випала і забыла, што трэба перакладаць. Прабачце, калі ласка. Мне яшчэ цяжка, калі столькі многа тэксту ў гульні, што трэба ўвесь час перакладаць. Охо-хо-хо. Ён распавядае, што ён мог пайці па шляху сваіх братоў, якія вось там пастаянна чакалі, што ім скамандаваў бацька, ці ён мог якраз такі прыйсці сюды і туды сутыкнуцца з гільдыяй тваром да твару і прыняць усе гэта выпрабаванне па кіраванні гэтай гільдыі. Таму што, зноў жа, гэта цяжкая праца. І Сільвія пытае, што за выпрабаванні маглі тут быць? У мяне было, потому што ў яе было пачуццё, што ўсё тут ідзе даволі гладка. Ён кажа, што гэта, афіцыйна ўсё тут добра, так. Але на самой справе на гэтым востраве, зноў жа, многа нейкіх дзіўных істот, пачвар і так далее. І гэтак далей, якія вось робяць жыццё трошкі складаней. І якраз такі ён кажа, што ў нас дастаткова працы і вельмі небяспечнай працы. Ён кажа, што так, у яго, яму падпарадкоўваліся і вядомыя героі, прыгоднікі, і новенькія, але яны гублялі людзей хутчэй, чым набіралі новых у гільдыю. І Сільвія кажа, што яна і не ведала, наколькі небяспечна гэта было, наколькі гэта смяротныя былі выпрабаванні. Баптыст кажа, што мы яго не так зразумелі. Ён не кажа пра смерць як такавую. Ён кажа, што у сутнасці... Не, ён, конечно, кажа, што некаторыя прыгоднікі былі з'едзены ці расплаўлены. Але на самой справе гэта быў маленькі адсотак. Сапраўдная праблема было ў нас што? Праблема было ў том, што людзі проста сыходзілі з гэтай гільдіі, і якраз такі было вельмі цяжка прывабліваць і гэты таленты, якія новыя таленты маглі гэтую гільдыю падтрымліваць. Але, зноў жа, Баптыст не здаваўся, ён намагаўся рабіць усё, што ён можа, каб атрымаць самых яскравых і зіхатлівых, назовем гэта так, прыгоднікаў. І яго гэта якраз такі атрымалася, і ён падвысіў стандарты ў гэтай гільдыі. Ён так зрабіў яе саліднай.
І як і было благословлення гэтаму, ён якраз таки стане я не ведаю яшчэ лепшым гільдмастарам і просто так кажа: Сільві, ты толькі глядзі за мною. У цябе шмат на твоей талерцы, имеется на увазе, што ён шмат чаго хоча, так і шмат працы. Ці я люблю мужчын, людзей. Так, і упэўненых, якія маюць нейкую прагу ці жагу да чагосьці. О! Ой, прабачце. Я не ведаю, чаму, але... Ой. Ой. Баптыст такі дурненькі, ён такі пацешны мужчынка. І ён кажа, што ён якраз такі заўсёды рады падзяліцца сваёй жагай, прагай да чагосьці з іншымі. Ён кажа, што людзям падаецца, што яны ведаюць, чаго ад яго чакаць, таму якраз такі гэта палягчае для яго то, што ён можа вось нейкіх там здзівіць, уразіць, прывабіць. Так. Ён нам даў новую картку, яна ўсяго ў нас на один ход, падымае інтарэс да 4, і ён... гэта картка здымае нейкі дэбаф, які могуць на нас кідаць кліенты. Няблага, няблага. Ага, змяніць алгарытм гучыць цікава. То бок ён кажа, што ён можа і нас гэтаму навучыць, ось як зменьваць нейкі дыялог на сваю карысць, і ён якраз таки кажа, што мы, дзякуючы гэтай карткі, можам неяк ось так з нашымі кліентамі зрабіць. Толькі калі у нас няма настрою для чагосьці іншага. Прабачце яшчэ раз, зноў жа, тут у залежнасці ад гульні перакладаць то прасцей, то цяжэй. І да, бывае, калі я магу добра перакласці, бывае, калі я не магу добра перакласці. Так, з баптыстам мы тут скончылі, пойдзем да мяткі. Здаецца, мы таксама кудысьці яе пасылалі на прыгоды. А можа не? Не, мы яе пасылалі, она нам прынесла неблагой фруктик. І яна прынесла добры нам каменчык. Гэта базавы каменчык, але ён якраз таки мае добрыя статы. Мы яе на прыгоды адправім. У прошлы раз, у нас былі ўсяго грыбное тут у нас месца, у нас тут быў касцяное месца, і у нас быў зачараваны лес. Цяпер у нас ёсць што? У нас ёсць ценявы, не ведаю, каньён хай будзе, у нас ёсць штормавое месца, і у нас ёсць нейкі акіян. І куды мы можам прайсці? Што нам для гэтага трэба? Ага, тут у нас такога зелля няма, каб не марозіла. Абароны ад маланак у нас таксама няма. А тут што нам патрэбна? А гэта нам абарона ад цяней. А гэта... Яшчэ у нас таксама зеле, якое вылечвае нейкія праклёны. Новыя, то бок, мы з вами месцы прайсці не можам, на жаль, але, прынамсі, пойдзем у тыя, у якія мы можам. Так, паглядзім. Так. Як добра, што тут ёсць такая магчымасць пратэсціць. Но у нас больш няма зелля маны, таму боса не заб'ем, але прынамсі так хай паходзім. Так, заглянем да Муктука, паглядзім,
прынцыпе, які яго ўжо ёсць котлы, бо котлы, іх выбор павялічваецца. Чым больш мы з вами становімся, да, такімі дасведчанымі. Ой, у нас тут ёсць картка. Ну, добра, не сёння. Які у нас ёсць котлы? 6160, 7140. 7240. О, і мы можам яго ўжо купіць. О, 8240. О, і на рыбку похоже. 7255. Ой, гэта клёвый. Палічак тут тоже хапае. Ну, на палічку у нас уже не хопіць грошыкаў. Які взять? Вось гэты 8240 ці 7255. Цана аднолькавая. Ну, вот гэта 7240 не цікава. З аднаго боку, тут больше магічнай энергіі ён у сябе можа утрымліваць, але ўсяго на 7 інгрэдыентаў. Той час, як мы можам паболей засунуць, але на 240. Давайте возьмем ўсё ж таки гэты. Так. Ага. Тыя, што ў нас ёсць, мы потым можам... Мы можам? Мы не можам. У нас няма вось гэтай штучкі. І у нас... Ой! Клас, нам патрэбуюць грошы і вось гэты мінерал нейкі. Класна. Класна. Так. До Квіна мы не потрапим тады сёння, получается. А хотя не, мы сёння... Не, нам некае полепш... Некие дровы трэба ўсё ж таки купіць. Нават калі... Ну, такое сабе. Добранька. Хай адно будзе. І мы пойдзем да Квіна. Што мы яго можам купіць? Што мы можам у цябе купіць? І яго картку можна палепшыць. Ай-яй-яй-яй-яй. Вось я лашпера. Ту-ру-ту-ту-ту-ту-ту. Ой, ой, ой. Ой, гэта шукі добры. Уі. Нам трэба зарабляць грошы. Хутка. Ай-яй-яй. Угу. Пойдем до хаты, давайте. Ой-ой. Тяжко. Перший день, конечно. Угу. Поглядим, может, штось у нас зварилося. Проблема в том, что покуль у нас не зварится, мы новый котел с вами не поставим. У нас еще ничего не зварилося, у нас 5 ходов, здається. Так, тут еще 3 ходы. 3 ходы. Так, добренько. Тут нічого не зробимо з вами. Ну, в принципе, мы можем нечто еще продать. А что мы можем еще продать? Можем тебе продать. Тебе продать. Это я пока не хочу продавать. Ну, и ось тебе можешь продать. Новая картка от Баптиста неблагая, але пакуль не будем ее карыстацца. Паглядзім. У нас ёсць яшчэ персонажи, 2 персонажи, Муктук і Квін, якія нам прапануюць новыя карткі. Таму... О, мятка! Так, мятка у нас пытае, якое зелье можа яе бустануць, то есть падвысіць яе здольнасці. А ці можа гэта зелье? Так, ну... Ну, нічого страшного. Так. Только один ход. Добренько. Тут можем ризикнуть. И она нам тут давить. Не тисни на нас. Ага.
Стрес... Та можемо скористатися. А ці треба. Ми зробимо ось так. Хі-хі-хі-хі. І ось тут ми все. Добре трималися. Так, і он просить у нас зробити зелье. Йому потрібно звичайне зелье мани. Можем зробити, у нас одно есть, коли что приберем. Маланковый, не, это не маланковый, громовый, Сандер. Да, это громовый у нас тоник. І чогось я не бачу, що ще. Так, ён хоче, каб ясені були у нас звичайні базові, але ось тут у кожного є поліпшення. Ага, каб яны прыемна ўсе пахлі. Паглядзім, гэта будзе складаненька, але і грошыкаў ён дае за гэта няблага. Так. Ці патрэбен нам шчыт? Не, ён толькі ход прыбярэ. О! 2 бафа на яго кінулі, як добра. Так. Ага. Чу-чу-чу. Чу-чу-чу. І ось што мы можам зрабіць. Мы можам на 4 хады яшчэ паглядзець, ці на 11 адразу падняць. Давайте рызыкнём. Що буде? Нам засталося одно серце, і нам треба знайсці поліпшення на 10. І у нас є для гэтага 4 толькі. Ризикнули, у нас отрималося! Ура! Усі забрали серце, які у його. Так, апошній клієнт, давайте. Ну, тут нічого такого у нас. І он що на нас кине? Кожны раз адзінку стрэсу будзем атрымліваць, калі будзем разыгрываць картку. Блин, ну рызыкнём. Да. Не енчы. Грошы дай. Ну і все, што мы тут можам зрабіць. Ох, гэта невялічкая праца, але гэта чэсная праца. Ну і першы дзень у нас кончыўся павінен ужо. Так. Ага. О, Роксана до нас прыйшла. Калі хто не памятае, не ведае, Роксана была першай нашай суперніцай. Мы яе перамаглі, мы ведаем, што на самой справе Роксана не чалавек, а у нас д'ябаліца. О, ці гэта не у нас пераможца? Чэмпіён крафты. Роксана, што ты тут робіш? Забірай саву, але не мяне. Я павінна заўважыць, што тое, што ты перамагла, не значыць, што цяпер усё навокал цябе верціцца. Я не буду некоторые рэчы прыкладаць, бо у меня атрымаецца вельмі дрэнны пераклад. І Сільвія пытаецца, ці сур'ёзна тут Роксана намагаецца неяк нас падкалваць. Колькі разоў я цябе павінна перамагчы, каб ты згубіла свайго эга? Роксана кажа, што няўжо Сільвія думае, што яна можа апусціць сваё падбароддзе, ну, у тым плане, што не задзіраць нос. І дарма, таму што
якраз такі заўсёды глядзець на ўсіх зверху, гэта галоўная асаблівасць Раксаны. Ну, другая асаблівасць. І зноў жа на нашым выпрабаванні Раксана якраз такі паказала свой сапраўдны твар у тым плане, што яна паказала, што яна не чалавек. І зноў жа яе крама зачынілася. Ну, у яе краме і так былі не на найлепшыя часы, а тут яшчэ людзі спужаліся, таму што ўсё ж такі яна не чалавек, таму прыйшлося краму зусім зачыніць. І яна кажа, што акрамя гэтага яна яшчэ не толькі гэта згубіла, штосьці яшчэ. І зноў жа Сільвія напрыканцы гэтага спаборніцтва прапанавала неяк дапамагчы Раксане. І Раксана вырашыла якраз такі скарыстацца гэтай магчымасцю. І Сільвія нешта не памятае гэтага. Пра дапамогу, кажа Раксана. О, конечно, дапамога. Ты хочаш зніжку ці... Нет, яна якраз такі Раксана хоча знайсці месца, дзе яна можа застацца і жыць. І якраз такі чаму бы не полезть у наш подпол, правда? У меня есть подпол, здзіўляецца Сільвія. Ты не ведала? Здзіўляецца ў адказ Раксана. Яна кажа пра тое, што у тебя тут ёсць дверца ў гэты подпол. Сільвія, канешне, тая яшчэ штучка. І Сільвія пытаецца ў савы, ці не хацеў ён бы распавесці, што тут увогуле ёсць подпал. Але сава кажа, што так, ён ёсць, але дзядзька Сільвія асабліва там нічога не рабіў, таму што там знайшлася лава, і гэты момант трэба было неяк дабудоўваць, а грошыкаў, вядома, было не, так што пра подпал усе і забылі. І Сільвія, я не магу паверыць, што цэлы подпал быў, і яна пра яго не ведала. Ага. І сплю я ў старай фатэлі. Але, як кажа Раксана, што гэтае месца, гэты подпал не быў бы на лепшай спальні, а возле яе, як якраз такі пякельныя істоты, такое спякотнае месца, там, дзе лава, будзе як самы раз. Не вельмі камфортабельна для чалавекаў, але для яе будзе ідэальна. Калі што, абодва варыянта былі адказамі. Але, як кажа нам Раксана, ёй ўсё роўна, таму што яно ўжо пераехала да нас. Она кажа, што Сільвія даволі моцна спіць. І пакалі яна спала, яна якраз такі пролезла ў нашу хату. Што жудасна, калі задумацца. І яна дарыць нам цікавую новую картку. Што гэтая картка? Яна падвышае інтарэс да 10, гэта добрае значэнне, але яна яшчэ накладвае distracted, як бы гэта перакласці. Вось праблема, сэнс ты разумееш? Вось, дарэчы, чаму я бы вельмі хацела, я не памятаю, як называецца гэты тэлеграм-канал у тэлеграме, раптоўна, але ён якраз такі, там розныя новыя беларускія словы, в прынцыпе, новыя для мяне, я маю на ўвазе, але там часта бывае такое, што яны гэтае слово даюць у двух варыянтах, на беларускай мове і на ангельскай, і, па-першае, як выявілася, прынамсі для мяне, вось такі варыянт ангельскі-беларускі вельмі лёгкі для вывучання, я такая, вау-вау, вось. І я бы якраз таки бы хацела ў свае там школьныя часы ці ва універсітэце, каб ангельскую нам выкладалі праз беларускую, таму што вось праблема.
Карацей, яна фокус увагі неяк змешчвае баф гэтай карткі змешчвае фокус увагі на нешта іннае. І што гэта значыць? Калі ў нас з вами будзе зелье, у якога будзе некі дэбаф, непрыемны смак, непрыемнае адчуванне, непрыемны колер, выгляд і так далей, то мы можам скарыстацца гэтай карткай, каб прыкрыць гэта, да? І такім чынам не будзе зніжацца кошт нашага зеля. То бок, да, падманем нашага з вами гэтага самага кліента. І яшчэ яна вось якраз такі можа падняць цану нашага зеля на 5%, калі яна як зачыняючая. Калі што, гэта так. Гэта зачыняючая картка, закрываючая, прашу прабачэння. І яна вось здзелку гэта ўсё робіць. Таму мы вось яе мы абавязкова возьмем. І Сільвія кажа, што гэта, конечно, нечэсна, але гэта цікавая тэхніка, нядрэнная. І Раксана кажа, што ты вось якраз такі будзеш гэтым карыстацца хутка. І яна кажа, што так, мае зелля былі такія сабе, але яна якраз такі займецца новай справай, якія якраз такі будуць адпавядаць яе сапраўдным талентам. І у нас ёсць, ці можам яна мае на ўвазе яе магнетычную асобу, прываблівасць, ці яна якраз такі то, што яна ўсіх можа неяк абражаць. Ну, давайте пафліртуем, мне здаецца, гэта опцыя флірта. Чаму не? Гэта опцыя флірта. Господи, што я за істота? Што я разраблю з Сільвіяй? З гэтай чыстай душой. Яна да ўсіх у горадзе чапляецца. Ой, прабачце. Раксана, ты чаго вядзешся на гэта? А я-то думала, што ты некім чынам маеш імунітэт да мае прываблівасці. Я выбачаюсь, Раксаначка, ты шыкоўная жанчына. Я не ведаю, як Сільвія, а я... Наступи на мяне, я сходная. Ох... Но на самой справе прычаравання, не проста ачаравання, а прычаравання, тому што Раксана выкарыстоўвае магію, каб вось якраз такі быць больш прываблівай у тым ці іншым сэнсе. І больш таго, яна кажа, што яе здольнасці могуць дапамагчы зрабіць нашы зелі, некія нашы зелі больш прываблівымі на дзень. Так, яна можа зрабіць больш салодкі смак, зеле будзе гучаць лепей, неяк цікавей выглядаць і так далей, так далей. І яна кажа, ці цяпер разумее, наколькі гэта можа быць карысным для гандлю, Сільвія. І Сільвія кажа, конечно. І зноў жа, калі Сільвія будзе там перыядычна спускацца ў подпал до Раксаны, яна можа нам дапамагаць у гэтай справе, калі-нікалі. Так, і вось нарэшце наш першы дзень павінен быць скончаны. Эх, прыбытка ў нас няма, мы ў мінусе мінус 212 залатых. Ну, што, пакуль мы ні аднаго зрожа зеля не зрабілі, але хай, гэта першы дзень, у нас толькі з'явіўся новы патрэбны кацёл, цяпер мы будзем з вами шукаць інгрэдыенты, якія нам патрэбны. Увогуле, так як я такі чалавек з дзіркай у галаве, так, я сабе, здаецца, зраблю памятку. Прабачце, калі тут нешта чуеце, гэта я каб взяла сабе запісаць, якія нам патрэбны, з якімі уласцівасцямі нам патрэбны інгрэдыенты. Итак, у нас паніжаецца цана на базавыя зелля і у нас павышаецца цана на тонікі. Тонікі гэта наш вогненны, гэта наш громавы тонік у нас там ёсць, і яшчэ некі здаецца. Так. Сава нам кажа, што ён забыўся, што у нас было месца пад нашай крамай. І ён кажа, што калі трэба, проста
Ідемо по лестнице вниз. І ось у нас з'явилося з вами якраз таки наш подпол, да, наш льох. Так. Пакуль ми до Роксаны не пойдем, мы разберемся з вось гэтым. Да Роксаны хадзіць, дарэчы, карысна, як мне падаецца, на пачатку дня, тому што можна адразу выбраць, што ты там хочаш. Ага, ого. Прикольно. Гэта зелля, дарэчы, новенькае, оно нам патрэбна для аднаго з, каб адправіць мятку на прыгоды. Круто. Ага, а тут у нас... О, маленькае зелля, маленькае у нас атрымалася зелля хуткасці, але яно, бачыце, вельмі прикольнае. Але, у сэнсе. Ну на зеле, сёння на зеле у нас меншая цена, да, таму мы пакуль гэта не можам з вами выкарыстоўваць, але клас, яно у нас атрымалася вельмі класным і добрым. Што мы зробім? Спачатку мы з вами... Нам цяпер мы можам змяніць кацёл, і цяпер мы зможам варыць некі такія гужачы. Так, дзе вось у нас кастамізацыя. Што мы робім? Я хачу гэты кацёл. Маленькія гэты нам пака не патрэбны. Вось гэты. У нас будзе два такіх прыкалдэсных. А месцамі іх нельга? Ну да ладно, у нас одна палічка. Вось трэба тут пашырыць, тады мы зможам паставіць дзве палічкі, але зноў жа у нас пакуль не столькі шмат зелляў, каб ажно на две палічкі ставіць. Але будзе карысна мець пабольш месца. Яшчэ у нас ёсць заказ. Заказ у нас на абмежаваны час. Мы можам паспрабаваць яго зрабіць. Давайте паглядзім, што у нас хочуць заказаць. Так, выберем гэты кацёл спачатку. Да, наш новенький, наш больш круты кацёл. Так. Што у нас по заказу? Нам звычайныя маны з вось гэтым, громавая і некае яшчэ. Давайте паспрабуем зрабіць громавае. Громавая, зялёны-сіні. Ну, рызыкнём. У нас, в прынцыпе, тонікі вось гэты. Нам бы яшчэ айс-тонік зрабіць было бы прыкольдэсна. Давайте зробім громавы. Нам патрэбныя... Так, гэта прыбярэм. Нам патрэбна зялёны і сіні. Так. Зялёны-сіні у нас, дарэчы, ёсць. Я якраз і купіла. Так. А яшчэ нам сказалі, што ён павінен добра пахнуць. Зараз паглядзім, што ў нас ёсць добра пахнушчае. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Вось гэта ўжо дрэнна. Гэта ўжо дрэнна. Чырвоны мы сюды, калі б яшчэ маленькі быў. А так... Такое сабе. Сумненька. Не, ещёшкі, гэта каменчык сунем. Уп. А калі я зраблю з іншым бафам? Ось з бафам, просто іншым. Што будзе? Ну, просто цікава. І яшчэ адзін баф. Блін. Грибы класныя, трэба грибов поболей взяць. Ось гэтых. Просто як дадатак, ён таксама будзе цудоўна нам працаваць. Так, у нас що ми можемо додати? У нас тільки гэта ёсць. 4 ходы. Так, цяпер мы возьмем іншы кацёл. І гэта мы... Давайте паспрабуем зрабіць вось гэты тонік. Нам патрэбна чырвона-сіні. Чырвона-сіні. Так, а гэты тонік мы з вами не зробім, бо сіняга у нас малавата. Не, з тонікам тады пакуль не будзем рызыкаваць. Нам і трэба будзе сіненькі зрабіць. Гэта так. Ага, угу. Так, нам патрэбна шмат сіняга і лепей пакуль то, што ў нас ёсць, не выкарыстоўваць. На жаль, таму што так, у першую чаргу... Давайте ценевые зробім. Ценевое нам зелёна, фіолетовое. У нас ёсць штосьці? У нас фіолетовое, в прынцыпе, ёсць.
У нас фіолетового нема нічого. Ми так само нове ГТ не зробимо. Яй-яй-яй. Ну, тільки такі покуль можемо... О, у нас є ще, до речі... А, тут те саме у нас є зілля стапіни, але у нас нема фіолетове. Ну, старий, добрий вогняний тонік давайте зробимо. Червона-жовтенька. Ай, одна штучка. Драна. Скинем гетто. Так. Нічого. Зараз ущо буде. Ще не буде. У меня это... не. Жовто-синій. О! Не вельми стабільний. Все еще не вельми стабильный. Так. Ай-яй-яй. Ой-ой-ой. Так? Ага. Все, уже не запихнешь. Так. О, а так стабильно. Але так само на 4 ходи. Ну, у нас що зробити? У нас нема чим. Які дрова підкласти. Так, тебе это зрозуміло? Ну, зелье хуткости нам не то, як обтре... А, яно все равно сьогодні понижена на яблуці ціна. Тому так само такое собі. Ману треба буде пробрать, как отдать мяцы. Ну, давайте. Поглядим, что у нас выйдет. Так, да, нечто ні гандля, нічого у нас нема, а гэта дрэнна. Нам патрэбны новые ингредиенты. Угу. Ой, я забыла новую картку покласти. А яго. А гэта ўжо дрэнна. Ну, з іншого боку, усього один якраз таки відсоток стресу яшчэ не страшно. Ага. Да яно нормально пахне, что ты? Дядя. Уф. Так, тихо. Поглядим. Ну, що робити? Трошки заробили. Розвітанки, Баптист. Що тоді написав? Баптист нам так само робить заказ. Гэта у нас великий вогняний тонік і великий ледяний тонік, і у їх повинен бути добрий смак. Ну, поглядім. У нас немає ще інгредієнтів до всього того. Дрянно. Холера, і ти на нас стрес кидаєш. Можна ризикнути, а можна не ризикнути, бо тоді у нас буде вже 4% стресу. Давай, Баптист, добивай нас. 2. Вибачаюсь, я забулася, що у нас був щит. Так. Ось так. Ось так. Ага, і може щось корисне на описі. Ага. І до відзення, Баптист. Так, трошки грошек заробили. У нас, так, одно зелье буде еще 2 ходы, то бок мы можем пойти до когости и взять картку. Пошли вандровать. О, у нас Роксаночка заявилась. Давайте до ее завитаем, поглядим, что там. Як там? Вітанки, Роксана! Ми з їй можемо тусити і все остатнє.
О, давайте їй зробимо подарунок. Що ми їй можемо подарити? Камінчик? О, яна каже, що яна блискуча, їй подобається. О, ми одразу картку можемо підняти. Оксана, жанчина моя. Что, вось, як это виглядає? Вона може нам вось такі штуки давати на день. Ну, у нас покуль не вельмі гандаль, тому давайте з ёй потусуємо трошки. Яку картку яна нам дасть? Бо першу ось добре, але треба занести у колоду, покласти. Так. Угу. Так. І яна якраз таки просить нас допомогти, які тут принести кордонки, каб усё тут покласти. Ну, калі, зноў жа, Сільвія просто хоча тут стаяць і глядзець. І вядома, што Сільвія дапамагае тут прыбрацца, прынесці, тое-сёе. І якраз таки нам кажуць, што Роксана, яна у нас не вельмі сентыментальная, таму што на ўсіх коробках у нас кардонках напісана «прадаваць». Але Сільвія заўважае, што тут цікавыя рэчы, трымер для барады і ўсё такое. І тут Сільвія разумее, што ўсе гэтыя рэчы яе дзядзькі. І Роксана іх вырашыла прадаць. Што цябе нацякнула на гэтую думку? Пытаецца Роксана. І Сільвія кажа, тут літаральна напісаны некія мянушкі яе ці тытулы яе дзядзькі на тых ці іншых рэчах. З іншага боку, Сільвія пагаджаецца, што она ўсё роўна не зможа выкарыстоўваць гэтыя рэчы. Але зноў жа. Ей бы так не хацелася, каб гэта рабіла Роксана. І яна кажа, што Роксана кажа, што ну што парабіць, паробіш, зноў жа, гэта трошкі сарамліва, што ну так усё адбылося, што ну прыходзіцца весці справы з подпалу, так сядзець у нейкім лёху і ўсё гэта. І Сільвія пытае, каго ўвогуле цікавіць, што там думаюць іншыя людзі. Або мы можам сказаць, што людзі не такія асуджаючыя, як падаецца Роксане. То бок мы тут або добренькие, або мы на баку полностью Роксаны. Давайте будем на баку Роксаны. Каго цікавіць, што думаюць іншыя людзі? Калі яны цябе асуджаюць, гэта адлюстраванне іх саміх. О, Роксане падабаецца гэты адказ. І яна якраз такі, што яна пагаджаецца з намі. Але як бы то ні было, мы іх павінны прынамсі удаваць, што нас цікавіць ці хвалюе чужое меркаванне. І зноў жа яна нам кажа, што зноў жа ключ да поспеху гэта тое, каб твае кліенты яны адчувалі сябе вітаемымі і зноў жа патрэбнымі, жаданымі і так далей. І таму можна іх падманваць тым, што кажучы, што іх думкі важныя. Ну і дзякуючы гэтаму яны якраз такі дастануць свае гаманцы. Так, мы атрымалі новую картку, яна прычароўвае. І дзякуючы гэтаму прычараванню, то цана падвышаецца ажно на 15%. З аднаго боку, гэта добра, але прычараванне на адзін ход і каштуе 2. Сільвія кажа, што яна можа гэта рабіць, але гэта трошкі маніпуляцыі нейкія. І Роксана кажа, ой, нарэшце ты зразумела. А хто казаў, што нельга да старога сабаку новым трукам навучыць? Ніхто не кажа. Господи. Так,
Так, акрамя гэтага яна кажа, што яна ўмее робіць розныя цікавыя штукі, і яна можа нам штосьці прапанаваць. Ну, а што яна можа нам прапанаваць? Яна можа рабіць нашыя зелі, паляпшаць нашыя зелі. Ну так, яна кажа, што Роксана кажа, што можна ўсё, што трэба закінуць, і яно зварыцца. Але Сільвія кажа, што так, зварыцца, але гэта будзе не сапраўднае зеле. Таму што варка сапраўдных зеляў гэта даволі складана. Ну, канешне, ты ведаеш розніцу. Але звычайны кліент не. І зноў жа можна тыпу варыць лухту, выкарыстоўваць прышараванне ці іншую картку з тым падманам. І яна кажа, што мае зелі былі трошкі больш, чым проста вада і фарба. І яна кажа, што мы можам паяднаць нашы здольнасці, і мы можам пагадзіцца сказаць, што ты мяне перамагла, прыгажунька. Альбо мы можам сказаць, што паглядзім, як пойдзе. З аднаго боку, я хачу быць чэснай гандляркай, а з іншага боку, гэта вельмі пацешна. Прабачце. От ты меня... Я шчыра прашу выбачэння, але чаму Сільвія гучыць як гэты middle age мужчынкі, якія думаюць, што яны могуць да цябе падкаціць. Ой. Мамочки. Роксана кажа, што сфокусуйся, Сільвія. Мае вочы, яны вось тут, не там, де Сільвія копіць. Прабачце, мяне вельмі лёгка рассмяшыць. Роксана нам на нешта намякае, тое, што, ну, калі мы трошкі пабудзем доўжэй разам, то... Ой, ну, яна кажа пра тое, што іх супрацоўніцтва будзе цікавым, таму што, з аднаго боку, калі Сільвія будзе паспяховая, то будзе гэта рабіць паспяховая Роксана, і Роксана будзе дапамагаць, каб усё ж, ну, дапамагаць усім, каб рабіць Сільвію паспяхова. Так... Ну, тут яны кажуць адно, якія яны, тыры-пыры. Гэта занадта пацешна, прабачце. Так, ну, пакуль нам гэта не трэба, потім далей. Ага. Яна нам зычыць удачы, бо яна нам будзе патрэбная. Добранька. Ой. Итак... Что ты нам здабыў? Баптыст, я офіцыйна твоя фанатка. Акрамя таго, што мы заказалі, нам яшчэ ёсць дадатковыя рэчы. Мы атрымалі каменьчык маны, чыстая мана. Ёлкі-палкі, вось гэта статы. У нас есть вогненная кветачка, у яе... Ёсць дебаф, але 40/20 чырвонага і сіняга. Ёлкі-палкі. Ой. Так, гэта мы бралі, даведаю. І нам зноў жа дае эсэнцыю цені. У гэты раз павучку. Уй, таксама добрая. Баптыст, сонейка маё. Ой-ой-ой, паглядзіце, якая казурачка міленькая. Паглядзіце, якія колеры. Так, у казуркі добры стат, ну, маленькі, але добры, плюс дае нам прыемны смак. А нам для новай зелі якраз патрэбны прыемны смак. Во-во. Так, нашы велічэзны грыб. І радзіска.
Ёсць баф і ёсць дебаф. Мы ўсё возьмем. Рэдіску я все-таки не буду. А вось гэта я возьму нават 2 штучки. Да і гэтая штучка добрая. Малюся грошки. Так, мятку пошлем на пригоды. Ось, посмеялась, а теперь горло болит. Холерная астма. Перыядычна я думаю, як я яшчэ жывая засталася з усімі сваімі хваробамі. О, мой любимый каменчик. Чаму крэветка гэта рыба? Не ведаю. Ну, чамусьці рыба. Бурак, ты меня расчаровываешь. Так, давайте поглядим, может, у новое место мы можем ее отправить. Куда мы можем отправить? О, мы-то с гэтым можем справиться дома, але мы... А у нас все равно грошей нема. Так, тут должно по 200 все. Це не тое. Що він робить? А, яно хутчэй скончвае. Коля так? А босса мы не промагаем. Так, добра. Что у нас еще есть? У нас есть шибное место. А ну-ка. Ну, в принципе, тоже. Поглядим. Так. Все 2 ходы. А, тут нас увогуле не пустить. У нас есть зачарованный лес. Он вельми простый. А може нам не треба тут нове зілля? Давайте поглядим. Угу. Як перемогти боса? Ну, хай його. Тест. Мы не богатые сегодня, что поробишь? И... Блин, нам бы до Квина нормально сходить. Ну да ладно. У нас вельми не вельми справа з грошиками і всім остатнім. Так. Все, що я можу купити. Ну, яно нам буде потрібно, що поробиш. Ну, або ж до нікого ми не сходимо. До Квіна ми нічого не купимо. Пішли до хати. Так, бо без дровов наши зелі вельми повольно вараться. Гэта дрэнна, потому что мы ничего не сможем продать. Вось шкада, что мы не можем гэтыя дровы подкладывать уже зелью, якое варится. Ёлки-палки. Які у нас суперовый атрымаўся тонік. Вау. Кто бы мог подумать? Это мы молодцы. Так. Давайте поглядим, может, еще что-то нечто сможем з новенького зробити. Зілля хуткості. Нам зілля хуткості потрібно. Ми маленькі зробили, а нам ще просто проскочить. Ці можемо ми гэта зрабіць? Паглядзім адразу, каб 3 было. О, це зашмат. Ну, наприклад, гэта база будзе. Угу.
Ой, який гэта кацёл? Гэта кацёл? Не той кацёл, ось я дурачка. Зараз праверым. У гэтым штосьці ёсць. Дастанем, гэта не той кацёл. Так, нам трэба вялікі кацёл. Так, ага. Зараз, конечно, да. Пекельні гуки, думання башкой. Ча-ча-ча. А щось, я щось згубила. Все. Ну, добре, тебе як базу возьмем. Мне здавалось, у меня что-то особное желтое есть. Дарма здавалось, да? Так, зеленая. Зеленая. Тут у нас бурак. Бурака на 2 можем кинуть. Так. О! Але нестабільная. Нам трэба жоўтая. Все еще нестабильная. Не. Так. Ой. О! О! Ну-ка. Що буде? Що буде? Не ведаю, може атрымаецца. Може атрымаецца. Я хоть правильно зеле почала робить? Да. Давайте. Тут что простей, давайте возьмем. Тут нам нічого складаного не трэба робить. Что мы можем простенькое зробить? Стаміну не паспрабуеш. Гэта таксама нават маленькое не зробіш. Дзе зробіш? Синенькая у нас есть? В принципе, можем зробить. Нечто маленькое, я думаю, синенькое мы можем зробить. Так. О! Але гэта, ну, зовсім маленькое. Але... Хай яго. Звариться. За ночь може неяк прикольно звариться, не ведаю. Так, а есть у нас нечто на продаж? Тебе можно продать? Ну, мы можем тебе продать. А, давайте поглядим на наши заказы. Может, кудись можем дать? Не. Да, тут великие от нас потребує, а тут середні у нас таких ще нема. Добре. Трошки на ніч попрацюємо. Я знов забыла покласти ту картку деку, яку нам пропонувала Роксана. От що ти зробиш, дурочка? Мне так подобається гэтай пацешнай анімацыі. О. Так. Подвышаем. Ну, дебаф ён на любом выпадку на нас кине, тому... Что ты зробишь? Да. Давай. Поехали. Ну... Стресс полетел. Класс. Иди у сраку. Я не вельми ветливая со своими клиентами. Такие человечек. Ой, что ты на нас кидаешь? А ну-ка. Так. Ага. Гэта нам не паспатрэбіцца.
На жаль, нічого не падаеце нам. Прадаем як ёсць. Так, ночны гандаль неяк не атрымаўся. Стоп. А у меня там было 2 зелля ці 3? Чаго? Крутая клієнтка. Прабач, што перашкаджаю, ці магу я тут затрымацца на хвілінку? Я намагаюся услізнуць тут ад кагосьці. Конечно, без праблем. Я поставлю шылдачку «Зачинена» і поставлю, да, і зачиню дзверы па-за табою. О, як добра з твайго боку. У тебя нейкія праблемы? Ці паклікаць мне вартаўнікоў? Нічога сур'ёзнага. Проста нейкі чал з камерай, які не паважае асабістую прастору. Але, слухай, гэта крутая крама. Мне падабаюцца вайбы яе. Дзякуй, меня зовут Сильвия, гэта маё месца. Ага. Мне заўсёды так Я была заўсёды уражлівая да алхімікаў. Гэта тая здольнасць, якой у меня няма. Мне падаецца, ці ты нехта накшталт не ведаю, як гэта сказаць, артысткі ці музыканткі. У тебя такі выгляд. Здагадалася, я бардка. Я граю у гільдыі герояў. Гэта самае пацешнае, што у меня было гадамі. Акрамя працы. Але акрамя гэтага яна кажа пра то, што яна вельмі стомленая, і Сільвія кажа, што яна можа тут адпачываць столькі, колькі ёй патрэбна. І наша бардка, яна вельмі удзячлівая. І ей патрэбна тут усё, конечно, цудоўна, але ей трэба вяртацца ў гільдыю, таму што баптыст можа на сцэну выпіхнуць нейкага аматара ці аматарку, і ей не вельмі гэта падабаецца. І яна зноў нам кажа дзякуй за тое, што мы дазволілі ей тут астацца, і яна кажа, што гэта было вельмі крута з боку Сільвіі. Яшчэ пабачымся. О, яна такая мілая. І намагаецца справіцца з усім. Я вось яе разумею. І зелля маны гэта якраз таки будзе тое, што будзе ёй вельмі патрэбна. Так, мы можам... Тут вось што цікава. Мы можам з вами зрабіць вялікае зелля маны, базавае, то есть нічога нам тут асабліва не патрэбна. І гэта ў нас бесконцы заказ, можна кажучы, і тады мы зможам, якраз такі у нас анлокнецца ксід, яе так завуць, і, здаецца, ксід будзе новай нашай сяброўкай. І, мажліва, мы можам штосьці будзем з ёй рабіць. Куль-куль-куль. Пайшлі. І так, наш дзень скончыўся, мы нешта зарабілі? З іншага боку, усяго -3 у параўнанні з першым днём. Усё яшчэ ніводнае з гэтых селяў. Але добра. Пазітыўна думаем, гэта у нас толькі 3-й дзень. Так, гэты дзень яшчэ 2 і будзем скончваць. Бо у мяне яшчэ ёсць праца, на жаль. Зноў жа, ніхто не кажа, што сядзець, вось так записываць відосікі, гэта лёгкая справа, паверце, не? Я уже гэта разумею. Таму што так, ты сядзіш адзін ці адна ў пакойчыку. Ты павінен или павінна нешта такое разумнае, цікавае, вясёлае казаць. Гэта цяжка. Пры гэтым
Словы не павінны губляцца, пры гэтым ты не павінен вось так рабіць. Entertainment. Ты неяк павінен разважаць людзей і гэта ўсё рабіць сам на сам з сабой. Вось так не рабіць таксама. Ведаеце, на Ютубе ёсць розныя пацешныя кампіляцыі, як ты ці іншыя героі і гераіні з фільмаў ці серыялаў робяць вось такія рэчы, і здаецца, про мяне тут можна такую цэлую кампіляцыю зрабіць толькі за адзін ролик. Ну, добра. У нас пачаўся новы дзень, Сільвія кажа, што яна павінна вывучыць новы заклён, які дапамагае, які праз які розныя мётлы і іншыя будуць якраз такі аўтаматычна прыбірацца і ўсё рабіць. Паглядзіце, якая яна міленькая! Яе завуць Луна. Сільвія, вітанкі, я Луна. Гэта вельмі прыемна пазнаёміцца з табой. Паглядзіце! Выбачаюсь. Просто я капелюшек, ее вусики есть. И там яшчэ есть лапки. Яна такая чалавечак-казурачка. Гэта самыя цёплыя вітанні, якія толькі у меня тут былі. Поглядите, раз, два, три, четыре. У меня есть проблемы некоторые с казурками, бо некоторые казурки меня лякаюць. Напрыклад, матылі, я не ведаю чаму, яны вельмі прыгожыя, я люблю разглядаць іх на малюнках ці дзесьці так, але ўжывую мяне трошки яны лякаюць. Але яна такая миленькая. Ты на гэта ўсё заслуговаеш. Я маю на увазе, што я бачыла твоё спаборніцтва, як і ўвесь горад. Яна на нас хваліць тут Сільвію, кажа, што Сільвія разумніца, што яна ўпэўненая ў сябе, што яна добра трымаецца пад ціскам і... Но яна кажа, што яна можа нам прапанаваць некаторыя магчымасці, каб у наступныя разы таксама перамагаць. Сільвія такая, мы што, фліртуем? І або мы тут адчуваем, што нам нешта хочуць уцюхаць. Ну-ка. Ага. Луна кажа, у нас яшчэ інтуіцыя добрая. Так, нам хочуць якраз такі прапанаваць поўны пакет нейкай дапамогі. Итак, Луна у нас займаецца... у Луны есть маркетинговое агенция, и она якраз таки хочет нам прапанаваць свои паслуги. Так, и теперь ты думаешь, ці мне патрэбныя гэтыя прапановы, маркетинг, Луна? Я якраз таки зусім справляюся и без твоих штучак. Луна такая трошки... Але яна кажа, што маркетинг можа нам... Гэта правільны выбар для нашага бізнеса. Так, яна кажа, што эканоміка на рафце вельмі спецыфічная, гэта поўны хаос. Прынамсі, так было. Але, маючы правільны накірунак, на правільнае паведамленне, ў правільны час, яна яшчэ выкарыстоўвае розныя скарачэнні, і некаторыя з іх ведаю, але некаторыя не вельмі. І зноў жа мы можам абіраць, што мы хочам, якраз такі, пра што, як нас можа Луна прапіарыць, і ў залежнасці ад нашых мэтаў. Так, гэта можа выглядаць, гэта гучыць трошкі як падман, або гэта можа якраз такі нам дапамагчы. Так. Быць якраз такі андердогам, да, інді-праектам, такое сабе, кажа. Луне падабаецца. Так. Зноў жа, Сільвія кажа, што у Луны была пераконваючая прамова, і Луна кажа, што ў прынцыпе любы, хто штосьці прапануе, нейкія паслугі, павінен якраз такі мець такую пераконваючую прамову. І да,
пачынае з моцнага і нябёсы з найвышэйшага ўзроўню, неяк так. О, яна нам дала картачку. Якраз такі гэта прамова, што яна нам дае? Так. Ага, гэта пачатковая ў нас картка. І так. Ага, толькі ў пачатку можа з нас працаваць, то бок у другой мы яе не можам выкарыстаць у адрозненне ад іншых. Падвышае інтарэс на 4, яна і накладвае сімпатію на 1 ход. Сімпатыя якраз такі нам падвышае цену на 25, неблага. Але зноў жа, мы-то, канешне, кожны ход можам выкарыстоўваць, але вось і гэта яе абмежаванасць, ну такое сабе. Так. Усё ж такі з тых пачатковых картак мне трошкі іншыя больш падабаюцца. Так. Акіянскі бераг. Ага. Цікава. Так. Паглядзім, што ў нас там зварылася. Ці зварылася тут пытанне? Зварылася ж? Ці яшчэ адзін ход будзе варыцца? Зварылася. Бярэм вось гэта, у нас проста маленькі. Зато які якасны атрымаўся у нас тонік. Так, і ну-ка. Ей! Мы зрабілі першае зелле для выпрабавання. Яно мае 4 зорачкі, на одну больш, чым нам трэба. Яно мае дрэнны смак, але яно добра пахне, яно добра выглядае і добра гучыць. То бок, тэхнічна у нас паніжэнне на 5%, але у нас падвышэнне на 15%. Такім чынам, нашае зелле павінна падвысіцца азначно на 10%. Прабачце, ну тэхнічна яно павінна добра спрацаваць. Прынимаем. Так. Выйдем на хвіліночку адсюль. Давай. Вот мне што не падабаецца, што тут кожны раз падгружаецца гульня, калі штосьці робіць. Так, одно такое зелле мы прыхаваем. Ага, як я казала, у нас один тонік не спрацаваў. На што на сёння добрыя цэны? Не. О, можем продать подорожей. Так, наши заказы поглядим. У нас здесь был такі заказ? Не, у нас такого не было. Ага. Ну, хай пакуль у нас будзе. Так. Пойдем варыць. Што мы можем зварыць? Мы можем, конечно, Ксід як персонажку адкрыць. Але хопіць у нас інгрэдыентаў? Ось у чым пытанне. Так, давайте трошки по заказу пойдем. Нас просят зелье маны зрабіць сярэдненькое і вялікае. Нам зелёна-жоўты патрэбны. Зелёна-жоўты у нас ёсць. Мы можем нават вось так зрабіць. Так, і нам патрэбен жоўценькі, так. Трошки чырвоненького. Так, нам трэба маленькія нам трэба гэта набыць у гэтага у Квіна. А чаму не? Давайте скарыстаемся. Варыся зеле. Так, што мы можам яшчэ зрабіць? Што нам патрэбна?
Праблема тым, што ў нас няма фіолетавага. Нас вось гэта пытаюць. Вот это бы неплохо зрабіць, но у нас ще не такі варыянт. Можа, паспрабуем зрабіць вялікае зелле жыцця? Пакуль яно маленькае, канешне. Это жоўта-зелёная. Блашыцу не хочу вытрачаць. Оп. Блашыца крутая. Бурак не хочется вытрачаць. Ну, гэтых грыб, дарэчы, мы можем купіць і у гэтага. У Квіна, таму яно нам так не страшно. Ну так, не хапае. Добра, варыся. Там на 3 хады, там на 4. Ой-ой-ой. Добренько. Продадим то, что у нас есть. Так, трэба пачаць наступ... От, все, зараз сканчиваем, и адразу я иду деку менять, потому что... Я лашпера. Так, давайте. Уп. Так. Боже, нешчасценькі нейкі. Не цікава. Ну і робім вось так. Так, неблага. О, звінганткі баптист. Я пам'ятаю про той заказ, у мене просто нічого нема. Так, ти тільки один ход пробираєш, тоді нічого. Угу. Хай так будзе. Ого, грошкі з'явіліся. Ну, бачите, зеле у нас атрымалася вялікае, так, greatest, і у нас і грошы з'явіліся. Так, пайшлі. Луна, забегнем да Луны, паглядзім, што є там. Так. Ну уже, пакуль што карыстацца паслугамі Раксаны ці Луны будзе не тое, каб карысна, таму што у нас няма чаго і прадаваць-то. Хі-хі-хі, якая казурачка, мне так падабаецца. Прабачце. Такая миленькая казулачка. Так, што ты нам можаш даць? Вось гэта круто. Вось гэта круто! Баптист! Гэта як база, трэба ўзяць. Вау. Я б нават 3 такі штучкі на всякий возьму. Калі што, ўсё потым можна скарміць будзе Квіну. Прабач, нешта я завісла, баптист. Ой, падарункі трэба яшчэ аддаваць. Так, о, ты прынесла нам трошки дрэва. Ну, гэта зусім крахатулечкі, ну, зразумела. Мы не ў такім цікавым месцы просто былі. Так, куды мы тебе можем адправіць? Во, у нас ёсць вось гэтая штука. У нас няма ні халеры маны.
Ці ёсць мне розніца? Ідзі. Шмат грошкаў. Але што паробіш? Все-таки до Квіна зойдзем, давайте. Квіну з'ядаць пакуль нічога даваць не будзем. Мы, дарэчы, можам з ім патусіць. Можа, ён нам цікавую картку як нейкую дасць. Гэтыя класныя штукі. Усё, і грошек у нас няма. Давай, у нас все равно там некая зелька 4 ходы крутится, вертится. Но в прошлый раз мы подманывали шоколадье, в этот раз чем будем заниматься? Так, я здивлена, что ты походился пойти погулять. Так? И чему это? Ты не то, как выглядаешь социальным, потому что это романтично. Мерзотный смех. Я не могу. У меня великая проблема. Я вельми люблю дражнить людей. І так, калі гэта персонажы таксама, я не могу себя стрымаць. Ну, прынамсі так, з людзьмі можна все-таки неяк себя стрымляць, потому что им может быть некомфортно, а гульнавому персонажу, ну, что ты зробіш? Заўсёды можна захавацца, потом загрузиться и так далее. Ну, таму... гэта, ну, трошки романтычна. Мы с тобой тут у адзіноце гуляем. Квін, ты чого? Я пожартавала. Я б ти порозуміла, калі б баптист так зробив. А ти... Квін! Квін! Ти... Ой! Прабачце. Гэтая жанчына трошки любіць розныя дэд-сімы. І, канешне, я люблю гульні за цудоўны сюжэт, але чаму не, калі ёсць такія опцыі. Гэта або романтычна, або добрая магчымасць для добрага забойства. Ну так, калі нікога няма, вас двое. Разумею. Можа, і то, і другое, як бы то ні было, будь уважлівай. Мы тут на місії. Ты, здаецца, моцная, так? Што? Ну, вось гэта ўсё, яно якраз таки дапамагае там, да, быць табе дастаткова моцнай і падмацаванай. Так, цяпер я хвалююся. Да супакойся. Это не там, не важно. Бачыш вунь там піратаў. Іх якраз вострыя ушкі з вострымі вушкамі і маленькімі мілымі носикамі. А хто там піраты, што яны і маюць такое апісанне? Я думаю, я сустракаўся з адным з іх. У яго былі рэдкія інгрэдыенты для мяне. Ну, калі ён ведае, што добра для яго. Outfox? Што гэта значыць? Што бок, ну, типу, націснуць на нього у плане сілы, так, типу, припужнуць яго, і тое ж саме, скрасці яго. Ну, я не ведаю, у мяне што адзін, што другі варыянт, ну, хай так будзе. Не. Гэта я розум у гэтай аперацыі. Ты мускулы, Сільвія. Ты на той выпадак, калі справы пойдуць не по тому сцэнарыю. То бок, стаяць тут і выглядаць, типу, таф. Мужна, хай будзе мужна. Мужна і лякаюча. Можліва, ты можаш адкруціць галаву цацачнага мядзведзіка ці што яшчэ.
Не недооценивай шоковый фактор. Што правільна дададзены страх можа зрабіць нешта добрае. Так, шокавы фактор. Нам далі картку. Падымае інтарэс да 10, дадае шок на 2 хады, а калі ён як пачынаючая картка выкарыстоўваецца, то інтарэс ажно на 17 падымаецца. Ён кідае баф на нашага пакупніка. Вот я не разумею, гэта рэдюсі, гэта ж паніжае інтарэс. То бок, з аднаго боку картка-то добрая, а з іншага, калі яна паніжае інтарэс на 25, то картка не добрая. Так, ну давай пачнем. Калі ўсё пойдзе па плану, то ты нічога не павінна сёння зрабіць. Але рэдка ідуць па плану. Сільвія наглядае з адлегласці, як Квін размаўляе з піратам. Піратскі хвост. Матыляецца туды-сюды. У піратаў ёсць хвасты? Так, у піратаў ёсць вушкі, у іх ёсць носікі, у іх ёсць хвасты. Толькі не кажыце, што... Так. Хто піраты, хто піраты? Сільвія намагаецца так грудзю наперад стаяць, але ніхто на яе не глядзіць, і яна адчувае сябе вельмі неёмка. Так, нарэшце згода Квіна і пірата скончылась. Іх абмен скончыўся. Так, усё добра, Сільвія, яны якраз-такі на нашым баку. Што гэта значыць? Яны не могуць злавіць нас абоіх. І яны ніколі не возьмуць мяне жывым, Сільвія. Што? Чаму персанажы ў гэтай гульне такія тупыя? Да, сустрэліся. Ці можам мы яму нешта падарыць? Я выкарыстала ту прикольную штучку. Ракавінка неблага. Хай будзе. Добра, грошай ўсё роўна няма. Шлі да хаты. Да, знюхаемся, Квін. Ага, вядома. Давай хутчэй. Так, гэта у нас трэці дзень ідзе. Трэці дзень. Што у нас там зварылася? Так, тут у нас... Ага. Ну, не найлепшае, але хай будзе. Так. Гэта, здаецца, заказ мы ўсё прапусцілі. У нас яшчэ застаецца заказ ад... Ну, тут, конечно, добрыя грошы былі. Ад Баптыста, і гэта якраз-такі нам... Так, пакуль памятаю. Дека. Гэта мы... Гэта сава... Гэта... О, у нас 3 ўжо сэрцыка з Квінам. З Муктукам у нас всього одно. Треба про... Ага, 2 з Шафран. 1 з Лунай. 2 з Роксанай. Ну, яка жончина. 3 з Баптистом. І 2 з Мяткой. Добре, у Мятки ми брали. Нам Баптист некуда ў картку, давайте поглядим. Яна неблагая, але не той кап.
Вось гэтая картка мне цікавіць ад Раксаны. Гэта у нас вось гэту прыбіраем, гэту дадаем. Картка Луны неблагая, но ў яе вельмі непрыемнае абмежаванне, мне не падабаецца. Муктука у нас ёсць картка. Вось гэтая квінаўская картка. А гэта у нас, дарэчы, есть? Давайте проверим. Няма. Гэта цікавей. Я не ведаю. Здаецца, яна паніжае інтарэс, то бок яна на один ход, ну, такое сабе. Пакуль браць не будзем. Давайте, хай будзе такая у нас такая. Так, што мы можам паставіць на нашай палічкі? Ну, можам вось гэта зрабіць. Вось гэта можам зрабіць. Що гэта нам патрэбна? Гэта нам патрэбна. Нож так нам патрэбна. Не шмат. Мы, конечно, заробім, але хай. Што я тут? Я ўзяла запісаць, якія нам патрэбныя інгрэдыенты по колеру і забылася. Во я, конечно. Так. Это пока. Так, прыбярэм. У нас новые есть прикольные ингредиенты. Так. Один мы уже зрабілі. Ці атрымаецца у нас, давайте поглядеть. Чырвона-сіні. У нас есть чырвона-сіні? Так, вось гэта у нас ёсць. Гэта добры стартер, дарэчы. Так, тут зашмат усяго, тут зашмат усяго. Ну, хай будзе. Гэта наша база, умоўна кажучы. Уже адразу нам дае сярэдняе зелля. Ага. Так, цяпер што мы можам дадаць сіняга? Не падыходзіць. Не тое. Блізка не тое. Гэта у нас добрыя будуць стартары. Зноў жа не тое. Но мы можам скарыстацца толькі гэтым. Вось так. Але ўсё яшчэ мала. Нават калі я зраблю вось так, умоўна кажучы. І цяпер трэба дадаць чагосьці чырвонага. Чыста чырвонага. У нас есть одна такая маленькая кветачка. Але тут ажно на 3 зоркі. А на 3 зоркі у нас можа не хапіць. Дрэнна. Ой, як дрэнна. Не хапае. Ой, як не хапае. Так, заначтаны яно нам пацягне гэта зелле, але яно можа пацягнуць на 1 ці 2 зоркі. І ўсё, так, у нас, бачыце, сколькі яшчэ магічнай энергіі застаецца. У нас за маленькія ўсё яшчэ. Нам бы сіненькага чагосьці моцнага. Таму у нас гэта не атрымаецца. Зелля хуткасці нам патрэбна. Давайте паглядзім. Сіня, жоўтая. Тут трошки фіолетова, тут трошки таго гэтага. Вось сіня, жоўтая. Ну, напрыклад. Две зорки. Можна ризикнуть. Павінна 1 зорка у нас набрацца. Но рызыка наше другое імя. Такое сабе, конечно, але што? Але што мы яшчэ можам з вами зрабіць? Так. О, я ж хацела маленькі тонік, я яго на продаж поставила. Маленькі зрабіць тонік, каб нам на прыгоды пайсці.
Тан-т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 ан. І... Не, гэта кветачку. Гэта кветачку, дарэчы, трэба было даць гэтаму Квіну, каб ён з'еў яе. А ўсё, мы маленькі не зробім. Я ўсё вытраціла, усе каменьчыкі, ўсё гэта. Так, можа, то трэба тады зняць з продажы? Ці ёсць у нас штосьці фіолетавае? У нас вось гэта ёсць фіолетавае. Адзінае, але... Калі мы дадзім гэта, то што? Сілі, не цікава. Сіняга няма. Сіняга няма. Мажліва, но не цікава. І зноў няма сіняга. Тут фіолетового няма. Так, калі у нас атрымаецца гэта зеля, тут-то нам што трэба яшчэ раз? Давайте паглядзім. Нам патрэбны чырвоны і сіні. То бок мы можам з вами ўсё зараз тады чапаць, кроме чырвонага і сіняга. Акрамя чырвонага і сіняга. Гэта вось, дарэчы, у нас зеля маны можа быць. Стаміна не можа быць. Не? Не? Не. Не. Не? Не. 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 Ну, зеля маны, так зеля маны. Що ти зробиш? Чогось жовтенького додадим. Та не страшно. Она маленькая буде. Тогда так не цікаво. Козорка классная. І раковинку кинем. Усё роўна сярэдне атрымліваецца. У нас няма чаго. Непрыемна. Ну ды ладно. Давайте. Два зеля продадим. Может, что и атрымаем. Вітанки. Та-та-та-та-та-та. Ну, тут нічого не зробиш. Так. О, дяденька, а що ж ви так свою оборону дотримаєте? Що я вам зробила? Дебаф кине, і стрес кине. Ну-ка. Есть что цікаве? А, 10. Тут 7. Немає сенсу. Скончили нашу. Так, трошки погандлявали. Угу. Ну і ось так. Ноті. Дядь. Чепися. Так. Дрена. У нас немає оборони. Придеться ось так. Ну. Як єсть. Угу. Роксанка, вітанки. До речі, гэта у нас пропустилася, я забыла про гэта расказаць. Корсак гэта наш новы вораг,
Так, якім будзе ў нас спаборніцтва нумар 2. І вось Раксана пытаецца, ці ведаем, ці чулі мы, што людзі кажуць пра Корсака. Што ён зразумеў мае магчымасці, так, то, што я лепей, чым ён, і якраз такі вырашыў пакінуць спаборніцтва. Не зусім. Што ён у адзіноту перамог пясчанага чарвя, тут можем маць на ўвазе нават не чарвяка, а віверну. А можа, гэта, не ведаю, для аматараў выдмы. Так. Ого. І яшчэ, што на наступны дзень тое, што ён пераследаваў цыклопа, і калі той заснуў, ён якраз такі змог выцягнуць 3 зуба, пакуль спаў гэты цыклоп. Ну, канчаткова ён моцны, ён храбры. Ён ніколі не забівае, калі ў яго проста няма іншай магчымасці. Ён ніколі не сарве кветку, калі не пасадзіць як мінімум 2 на гэтае месца. А гэта цудоўна, кажа Сільвія, у яе нават з'явілася нейкая ідэя. Яна хоча пайсці таго пясчанага чарвака зваліць. Ну, конечно, яна жартуе. Да? Роксана говорит, што гэта такое, і Сільвія пагаджаецца, тому што яна не можа упаляваць ніводны свой інгрэдыент. Але ёсць штосьці... тут ёсць вулічкі, якія Сільвія павінна даследаваць. У яе ёсць такія сабе кантакцікі, але гэтыя кантакцікі могуць нам дапамагчы. І гэтыя кантакцікі якраз такі прадаюць вельмі цікавыя рэчы дзесьці ў доках. То бок, зноў пойдзем у порт. І яны якраз такі могуць амінаць тыя ці іншыя падаткі і правілы на увоз розных рэчаў на рафту. І якраз такі падзяліцца гэтымі рэчамі з намі. Ну... Сільвія кажа, што Роксана распавядае нам пра кантрабанду. Ну, яны ж піраты, дарагая, што ж ты яшчэ хацела? Піраты? Стоп. Тыя самыя, у якіх вострыя вушкі, хвосцікі і маленькія мілыя носікі? Слухайце, я гатова заняцца кантрабандай. Калі там такія піраты, як я ўяўляю, я гатова заняцца кантрабандай. Так, ты павінна спачатку з імі сустрэцца, а потом уже там неяк судзіць. Шукай соль і перчака. Salt and pepper, да. Соль і перац. Я упевнена, што ты зразумееш, хто есть хто. Чаму я кожны дзень у мінусе? Так, дзень 4. Дзень 4 у нас ёсць пакуль адно зелля. Гэта не страшна. Яшчэ хопіць часу, каб зрабіць іншыя зёлкі. Так, праблема ў тым, што у нас грошай няма. О! Гэта твой шчаслівы дзень, Сільвія, кажа нам Квін. Ён зноў нас у нечым абвінавачвае, і Сільвія кажа, што гэта не пра нас. Але мы можам з тобой пагадзіцца ў тым, што гэтай краме патрэбна больш жыцця, кажа нам Квін. І ў яго ёсць што нам прапанаваць. Ён знайшоў жывёлку.
І якраз такі яму падаецца, што гэтая крама падыдзе для гэтай жывёлкі як сапраўдны дом. Правда? Я не ведаю, Квін, у меня ўжо ёсць сава, дзе нехта швэндаецца тут і сям. І у мяне не тое, каб шмат месца тут. Але я не магу яе трымаць. Боксер, напамінаю, боксер гэта мімік, у якім Квін прыхоўвае ўсе свае інгрэдыенты. Да, ён вельмі тэрытарыяльны. Акрамя таго, гэта нешта накшталт сцелкі. Я ўжо ён уже яе прыпер да нас. І я думаю, што ў цябе не выйдзе яе неяк здвінуць. Для міміка Венді вялікая дзяўчынка. У нас будзе свой мімік. Сильвия, моя дороженькая, мне плевать, что ты лечишь. Я хочу міміка. У меня ніколі не было міміка. Дагэтуль. Мімікі найлепшыя. Яны тэрытарыяльныя, але ў асноўным так яны сядзяць на месцы. Але нават па стандартным мімікам Венді неверагодна цудоўная. Яна літаральна вендинг-машин аўтамат з зубамі. Такі аўтамат можа быць вельмі карысны. Так, без жартаў. Ты можаш мець так шмат палічак. И он нас пытается, хотим иметь некий покой, продавать зелье по фиксованным ценам, пропустить всю эту гандаль и так далее. И мы можем просто поставить зелье у Венді и отвести в сторонку и чилить. Добре, ты перемог. Я поставлю Венді працаваць. Добре. Яна якраз таки народилась для такой працы. Так, я пропустила. Ну, в любом выпадку, яны спадзяваюцца, што будзе ўсё добра. Але трымай вочы на пальцах, каб не згубіць іх. Так, на усялякі выпадак. Так, не забываем, што Венді, што боксер, яны мімікі. Мімікі могуць нам адгрызць не толькі пальцы, а і іншыя рэчы. Так, наши тонікі падвысіліся ў цане. Так, усё яшчэ ў акіянскай прасторы нешта там прикольнае. Так, штосьці у нас зварылася ці не за ноч? Нам прадаваць няма чаго. І купляць няма чаго. Яшчэ адзін ход. Што тады рабіць? Продать-то у нас ёсць што? Просто не тое, каб я хацела. Гэта Венді. Ого, мы можам сюды класці, оно само будзе. Так, пакладзіце сюды у ваше зелье, і яно будзе нам дадаваць 15% да базавай цаны. А гэта наш пульчик. Зручна. Но гэта на той выпадак, калі у нас з вами шмат зелья, а у нас не тое кап. Што рабіць? Пашлі ў бэсмент. Паглядзім, што у нас там у Роксаны. Так. Ну да, яна кажа, што добры домны пракойчык, але тут яшчэ не скончаная праца, таму што пабачылі усялякую лаву, але, мажліва, нам зможа дапамагчы шафрану гэтым. Да, вось у нас ёсць тут месца, дзе працуе Роксана, дзе яна відавочна спіць. Ножик. І для штосьці у нас тут вось тут. Цікава.
Так. Добре, пойдемо по пригоди. Котики. Я прошу пробачити. Нарешті я знайшла своїх людей. Котики. Котики пірати. Ви не розумієте. Ви не... Тихо, тихо, тихо. Я занадто взбудилася. Тихо, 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 тихо. Так. О, боже, як я тебе люблю, баптист. Оре, оре. Так, тут есть фиолетовое. Червоный, зеленый, фиолетовый. Неблаго. Червоный, зеленый. Подходит. Так. Нам дали паука. Каменчик некий. Так само с фиолетовым уже. Угу. Неблаго, неблаго. Так. Что мы можем... А мы давали ему подарунок? Что мы можем дать? Давайте что-то маленькое просто дадим. На это берегу. Ну, я ведаю, что это такий собі подарунок. Пробач, баптист, але... Так, нам мы можем знову заказать гэтага павучка. Вось гэты круты каменчик. Яйка? Не-не-не, гэта мінерал нейкі. А, гэта у нас панцир чарапахи. Ну, так само, слухайте, неблагі. І... Ага. Я паучка тогда не закажу. Ну... Паучок дорогий, ничего не скажешь. Так, пойдем для тебя. Что ты нам можешь пропановать, мятка? Да, чем больше у тебя тут этих сябровок, то, конечно, тем скандалданей. О! Господи, кольки... Вау! Подарунок. Що я тобі можу дати? Тримай ягодку. О, покульне. А мы с мяткой, блин, подвышали картку ці сюди не пойти, тут 200 золотых треба, у нас этого нема. Фаер-тоник у нас есть. Так, випадково скіпнула. О, ну-ка. Усю ману забрала. Галера. Я ведаю, што трэба паболь рабіць зеле, але што ты зробіш? Пакуль у меня немає для гэтага інгрэдыентаў. Ну, окей. Прынамсі, зможаш перамагчы боса. Так. Давайте до котика заглянем. Но мы нічога не можем зрабіць, але хоць паразмаўляем з ними. Кітя, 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 кітюня. Так, здаецца, гэта правільнае месца. Я не ведаю, чуеце ці не, але тут музыка такая... У кожнага з кампаньёнаў ёсць свая музыкальная тэма, і у котикаў гэта мяу-мяу, мяу-мяу, мяу. Мяу-мяу, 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 мяу-мяу. Мяу-мяу, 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 мяу-мяу. Мяу. Я не хочу отсюда уходить. Кто тут? Это у нас белая китюнька, это черная китюнька. О, вітанки, я Сильвия. Я шукаю сольку и перчика. Я так думаю, это вы. Яны не світяють. Імпоріум. Так, інакше відомо як... Конець доков?
О, яны нам прапануюць куфры з карбамі, да? І якія яны рэгулярна ў нас знаходзяць. У кожным куфрыку гарантавана ёсць штосьці цікавае. Так. Але спачатку мне бы хацелася пазнаёміцца з вамі, кажа Сільвія. Пазнаёміцца з намі? І для чаго гэта? Ты вартаўнік пад прыкрыццём? Калі так, то скажы нам. Ёсць правілы. Што? Нет, мне просто цікава. Так? Ну, ты ведаеш, што яны кажуць пра цікаўнасць? Што цікаўнасць забіла кота? Што? Нет, господи. Што за выраз такі? Што цікаўнасць надакучлівая. Вот што яны кажуць. Будь милым, милой или милым. Солька. Я і так мила себя поводжу. Ці я не мила себя поводжу. Быць милымі не цікава. Дастаткова милая. Мы не можем іх романтить, але яны нам даюць лапки, калі падабаюцца адказы. Божачкі, сёння нейкае свята ў мяне. Дарэчы, Солька, калі гэта ўсё ж такі дзяўчынка, чымсьці нагадвае аватару Мсціслаўскай багемкі. У них сапраўды маленькія носики, острыя вушкі, хвостики ёсць. Так. Але паміж намі, спадарыня, не дёргай перчыка за хвост ці нешта такое. Ён звер. Паглядзіце на іх лапкі. Ну, дзякуй за параду. Ой, ён выглядае, як што яго можна... Ой, я не магу. Але наколькі ён можа быць небяспечным? Ты хочаш яго паціскаць? Ну, давай наперад. А апошні чалавек, які гэта зрабіў, палову носа згубіў. Як бы то ні было, перчык і я, мы добрая каманда. Ён атакуе, а я гляджу, а я прыглядваю. Калі я дастаю свае кіпцюры, ён прыкрывае маю спіну. Ты ніколі не ведаеш, ува што ты ўлезеш, пакуль ты не патрапіш у гэта. Прабачце за крывы пераклад. Так, яны падвышаюць інтарэс. О, цікавая картка. Глядзіце, яна нам дае выбар або падвысіць інтарэс на 11, або 5 шчыта. Гэта вельмі універсальная картка, яна мне падабаецца. Паглядзіце на гэтую карціначку. Боже, якія яны мілыя. Так. Дзякуй, вялікі кіцюнечкі, прабачце. Ой. Нават месца у іх супермілае. Вы паглядзіце на іх. Маленькія караблікі. І тэма гэтая мяу-мяу. Паглядзім, што яны нам прапануюць. У нас няма грошыкаў. Ага. Маленькі, сярэдні ці вялікі куфар. Так. Тут ёсць што? Ага. Некая элементаванная інгрэдыент. Што мы можам даць? Мы бы ім рыбку нейкую далі. У нас рыбкі, на жаль, няма. Не, рыбкай гэта будзе лічыцца як крэветка. Калі адну даць? О, крэветачка ім спадабалася. І мы яшчэ одну можам картку атрымаць. Так, але пакуль не будзем. Грошыкаў у нас няма, таму паехалі да сябе, паглядзім, што ў нас там взялі. Onward! Я неправильно прочитала, я подумала, что они сказали onward, маши, но не то я.
Ну да ладно. Не ведаю, чому у мене пірати розмовляють на французькій. Хоча пірати, мені здається, більше на ангельській повинні розмовляти. Так, у нас зварилося, у нас є зілля мани. 2 штучки. Такая собі. Фу-фу-фу, коли ласка, збери 3-ю зорочку, коли ласочка. Є ось 3 зорки, але у нас є дебаф. Але 4, слухайте. Ну, знову ж, технічно ми виконували, тобто нам потрібно добрий наш ільдяний тонік. Тоді буде все добре. Так. Одразу гэта зелье ставим сюди. Это мы можем поставить ось так. Ух ты. Грошиків заробляємо. Так, деку одразу. Що ми можемо? Нам котини потрібні. Котики. Так, не то. Вон, у нас такі заставші... А, гэта потрібна картка. Так. Во. Магчыма, мы сімпатію замянем. Звичайний щит нам так само потрібен. Ось гэта нам. Да і симпатія не драна. Но симпатія всього на 1 ход, тому ми її все ж таки прибираємо і ми візьмемо ось гэта. Так, яна тяжковатая, але хай буде. Так, давайте поставим нечто вариться. Так, що ми можемо? Ці можемо все ж таки, я все хочу одразу все спробувати, тому що чим раніше ми з вами зваримо усі наші зілля, тим більше ми можемо якраз таки просвідчити часу, каб заробляти гроші. Гэта, ну, такі правила гэтай гульні. Так, нам гэта не потрібно. Так, ножен, ці наша книжка рецептів. Червоний і синій. Ці ёсць у нас щось великого синього. Угу, вось гэтая штука у нас ёсць, але тут... Ну, а у нас синього нема. Так, нам треба докупити сині. А сині ми можемо докупити тільки у Квіна. Зразумела. Казурчку гэту я дам, здається, Квіну. Хай ён яе падкусіць. Тоді буде добре. Так, тоніки у нас сьогодні у цене. О, у нас повинно нечто бути фіолетове, так? Во. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Так, что у нас есть с фиолетом? Давайте поглядим. Вось гэта не падыходзіць. Ці фіолетовая? А, стаміна фіолетовая. Не, пакуль таксама фіолетовая зрабіць не зможам. Вогняны тонік мы можем зрабіць. Там ж вогняны такой сабе. Маленькие паспрабаваць, но у нас... Маленькі вогняны, як заўжды. Ну, што ёсць. Тут, дарэчы, добрая база для тоніка. Але мы её пакуль прыхаваем. Пып. Маленькі тонік уже і быцца гатовы. Так, забылася, трэба было б да Квіну зайсці, скарміць яму. Ну, хай варц. Дуже зробиш. Так, тоніки. Так, а що у нас у вуглю з синім ёсць? Давайте поглядим. То я так неуважливо поглядела. Ага.
Я бы лапку гэтую жабкіну бы скінула. Але у нас недастаткова сіняга. Ось гэта добрая штука, не выкарыстоўваць капі. Старае добрае зелле жыцця. Добры каменчык нельга выкарыстоўваць. Павучок нельга выкарыстоўваць. Маленькае жыцця, хай яго. Хоць нешта будзем варыць ужо. Добра, давайте хуценька прададзім усё, што ў нас ёсць. Так, дэку мы падладзілі. Добра. Так, нам трэба інгрэдыенты закупаць. Будзе... Подвышаем. Чал. Гэта з твайго боку вельмі няветліва. Ёй-ёй. Ну, давайте так. Здоровки тест. Эй, холера. Берем шчыт. Так. Подвышаем, як можем. Будем спадзявацца, што на наступны ход у нас будзе... Так, у нас ёсць 5. 5, 5, 5, 5, 5. Ага, закрыць гэта мы можам. Ну, на жаль, так. 244 неплохо. І вось цяпер пайшлі. Так. Нам патрэбны інгрэдыенты. Ну, добренько. Так. Мы не будем подвышать картки наши, але мы... Так, поглядим. Где что у нас есть? Так, ага, ты на экспедиции, зразумела. Мятка. Яна принесла нам новую подлогу. Шлемачки. О, слухай, мятка. Ну, ты, конечно, добре погуляла сьогодні. Так. Ми можемо її відправити кудись на пригоди. Що нам тут треба? Нема у нас такого. Нема. Я там могу, конечно, зробити ось так. Экстра лут? Ну, полетим.
кухня. Угу. Поглядим, что яна можа нам прынесці. Вот тут и вот тут бы. Ну да ладно. Так, Квін, вітанки яшчэ раз. Что ты можаш з'есці? Ну, так, лапка не. Ага. Вось гэта-то неблагое. З'ядае. Як дробна, што он з'ядае бясплатна, так? Так, здаецца. Так, каменьчык у нас потым з'явіцца. Што ты яшчэ можаш з'есці? Пакуль не дам, тут 2 штукі у нас. Магчыма. Падумаю яшчэ. Так, тут. Вось гэта можа з'есці. Так. Што яшчэ ты можаш з'есці? Тут, на жаль, нельзя гэта выставіць. Бурак не берем? Не. О, казурку я хотела гэтую. Яна файненькая. Чаму нельга адразу некалькі рэчаў адзначыць? Грыба у нас 2, не. Ну, давайте. Так. И что мы можем тут докупить? Нам потрібні наші камінчики. 4 штучки максимум. Ну, 2 такие козырки возьмем. Так, і ми яшчэ зойдзем да сафран, таму што трэба ў нё... Давай. Я хочу паглядзець, колькі будзе пашырэнне каштаваць для новай палічкі хоць. Мы можем просто старую у нас поставить. Зноў жа, у нас немає столькі зелляў. Я не зусім разумею, як мне зрабіць так, каб у меня шмат рабілася зелляў. Зразумела, 300 і гэтых. Так, што мы можам купіць? Купім, давайте вось гэтай штучки. І давайте, ну, у нас на 2 хопіць. Ну, хай будзе. Так, добра. Ну все, больш нічога мы не купім. Пайшлі да хаты. Да, можна я пойду? Тан-тан-тан-тан. Так, у нас з'явілі сіненькія. Давайте паглядзім, ці можам мы зварыць нешта для синенького. То бок у нас застался наш ледзяны тонік. Ці можам его урэшце зрабіць, ці ўсё ж таки не. Так. Я ведаю, што я спяшаюся, я такі чалавек. Але, ну, хто его ведае? Так, нам патрэбны чырвоны і сіні. Чырвоны і сіні. Вось гэта, напрыклад, мы выкарыстоўваем як базу. А далей мы павінны дадаць сіняга. Лапку не. Не. Так. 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 Мы нават до аднаго не дайшлі.
Можна, звісно, бахнути так. Хм. Ну, до речі. Ха! Слухайте, працює. Не ведаю, що тримається, правду кажучи. Але, ну, ризикнем. Так, у нас є ось гэта прикольна штука. Ну і хай 3 ходи собі вариться. Можемо навіть так зробити. Ні. Ні, ночі на будь-якому випадку простоїть. Добре, пусть так потім. Тут з тобою що ми можемо зробити? Усё яшчэ хачу нешта фіолетавае. Але у нас мало для фіолету. Мало. Нас. І синього у нас мало. Я ўсё синє виклала. Де. Ну, до речі. А теперь мы берем желто-зеленое. Теперь мы берем просто желтое. Так, синий как бы трошки поболее, но... Чого нема, того нема, конечно. А, еще. Что, занадто великая? 40. А, ну так. Остатнє не подходить. Так. Ну, тут гэта можем скористаться. И одну так само подкласть. Поглядим, что будет. Столько ингредиентов, а всего одна штучка. Ну, такое себе неприємно, конечно. Это у нас який? 4-й день. Фух, я уже спужался, что я не отклала это зелье. Отклала я, малайчинка. Ну, тут мы можем гандляваць трошки яшчэ. Ну, продамо і гэта. А чаго нам? На жаль, пакуль вензі не можем скарыстацца. Уху-ху-ху. Так. Продаем. Так, подвышаем. А чё яшчэ? Не. Хай яго. Не хочу на ноч ризикувати. Так. Ну-ка. А что это? Ну, только так можем зробити. І ось так. Ну, що поробиш? Уже є ось ніякі грошики. Чудовненько! Ура! Ой. О, ми навіть у плюсі? Добренько. Так, і апошній наш день на сьогодні. Так, Хульня, калі ласка, давай без вось гэтага. Сільвія, ці ти зрабіла зелье, Сільвія, ці ти пам'ятаєш? Ну, я ж казала, та я ведаю, що засталося 5 дзён. Так. Ці сварилася, ці не сварилася? Ось у чым пытанне. Так, давайте з гэтага пойдем. О! Ну, я спадзявалася, што нам дадасць чогось іншого. Ну, да ладно. Ну, поехали. Ага.
До холери? Сколько. Але у нас, ну, технічно так. Хай. Але ми нарешті можемо відправити мятку по пригоди. Це класно. Так. Технічно всі наші 3 зілля подрихтовані. Скільки ми грошей заробимо. Кайфи. Так, ми просрали усі наші закази. Ось такий ми чоловік. Ну, добре, я такий чоловік. Чого тут уже? Угу. Так. Ой-ой-ой, трошки пошумлю. Пробачте. Не поглядела, не подрихтовалася. Так. Одной справа. Так, сподіваюся, не упаде. Угу. Почнем с нашего больш крутого котла. Что мы можем сделать? Так. Синенького треба докуплять, конечно. Там. Як хочеться простого жіночого, великого зілля мани. Ты все еще маленькая собака. Ха-ха. Есть у нас нечто зеленое великое? О! Вроде можно кинуть. Маленькая червоная. Холера. Не купила тих маленьких штучок. Давайте как пустить. 3 ходи. 2 ходи. Якраз. Так. И я бы хотела, конечно, великое зелье маны. Великое зелье мана не тримається. Неприємненько. Ну да ладно. Так, это у нас тут все стоїть. О, скільки ми грошей зараз заробимо. Хе-хе-хе. Это добре. Угу. О, Муктук фітанки. Муктук хоче у нас громове зелье, велике громове зелье, яке б воно було приємне на смак. Давайте попробуємо. Поспробуємо. Може, тримається. Так. Это мне больше подобается. Холера, Муктук, а чому ти? Ризикну. 3 стреса, гэта дрэнна. Але магчыма наша картка, каб зняць гэты стресс, з'явіцца. Не з'явілася. Угу. Подвышаем интерес. А ну-ка, може випаде нам. Є. Ха-ха-ха. 758. Так. Ага. Ой-ой-ой. Ну,
Уф, нічого не обіцяю, жанчиночка, нічого не обіцяю. Я той ще, конечно, чоловічок. Угу. Так. Тут ходов, конечно, мало. Все, что могу зробить. И вот так. И все. Угу. Та-та-та. До речі, можна взяти свій котел і щось придумати. У Муктука поглядеть. Я хотіла ж його полегшити. О. Так. Аж на 3 штуки. Суперово. Так, прибираем котел и пойдем на пригоди. Так, покуль гэты приберем. І що ми зробимо? Ми пойдем на пригоди. Ой, не пригоди, пойдем вандровать. Так. Цудовно, что Баптиста нам сегодня принес. Ну, то, что мы, в принципе, заказывали. Ничего такого. А у нас горошков не было для ничего такого. Кракен. Кракена 40 червоного, але... 30... Некий дивный слайм. До холери, то він... Покуль він мені не потрібний, правда кажучи. Хай його на усіляки буде. Такое собі, конечно. Але що ти поробиш? Так, я хотіла до Муктука. It was a pleasure. It was. Так скорчається. Цікаво. Ніколи не зауважала. Угу. Ой, з Муктуком треба ще ось це зробити. Я не могу проапгрейдить, потому что у меня нема этого минерала. Скрафтить. Полички так само. Можемо з ним потусити, тоді добре. Тоді спочатку ось це все зробимо, а потім потусимо уже з Муктуком. Я вернуся! Мой дороженький, не переймайся, коли ласка. Йо! О! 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 Холера! С мяткой бы потусить. Що у нас є у вуглі? А, я хотіла сніжний використати. Ось наша пошня сніжне. Велике життя. Мана. Мана? А ну-ка. До босса не йдем, але цікаво, що тут буде. Давай, мятка, я сподіваюся на тебя. Так, пошли до Квина. Что мы можем у Квина взять сегодня? Ага, видно, Квин. Ведаю, что у тебя найлепший ингредиент в городе. Ну, это ты так кажешь. Так. Возьмем максимум этого каменчика. Ну, хай будет так. Ось гэтую козурочку берем. А, тут только 4, может быть.
лошицу. Так. Максимум. Ну, трошки візьмемо. Чисто так. Може, візьму ще. Дві квіточки. Так. Угу. Что мы можем еще сделать? Сафран покуль не хочу. Пойдем, давайте до котиков. Пошли до котиков. Мяу. Так, ось ми картку візьмемо котиків, бо у нас усього одна, а так буде дві. Давайте візьмемо вже великих. Фіглі нам. О! Цікаво, нечто далі. Так, така квіточка у нас уже була. Аж 4 штучки. О, гэта у нас так само було немного. О, ще добрий камінчик. Гэта наші дрови. Москіта, рослина, москітна рослина. Ого! 10-23. О! Якая крутая. Ну і ось гэта фігня. Клас! Дякую велике. Угу. Але ми сьогодні можемо отримати той самий мінерал, який нам потрібен, каб проапгрейдити наш котел. Так, угу. Я видела, что ты вернешься. И я видела, что ты тут ходишь. Я вельмі добра читаю все 6 чалавечых эмоцый, такія як злосць, сум, сонливость, голод і не ведаю, што гэта. Так. Было адброса крывавым братам, што? Але я не хлопец. Так сабе гучыць. Ага, подпиши меня. Так. Я не ведаю, што гэта значыць, але Сольцы падабаецца, што як гэта гучыць. Але Солька кажа, што будзе цяжка прайсці, каб запісаць у гэтыя крывавыя браты. Чаму? А потому что мы не можем принять кого угодно у нашу команду. Так. Але мы будем приглядаць за тобой. Магчыма, ты зможаш усё прайсці. Я докажу. Солька і перчик будуць гэта памятаць. Толькі калі мы гэта запішем. Разумею. У кожного у нашей команде есть своя роля. Так, я квартмайстер. Я не памятаю, гэта... Калі я не памыляюся, гэта карабельны тэрмін, але я не памятаю, што он значыць. Гэта як дапаможнік капітана, здаецца. Не-не-не, гэта... як эканомка. То бок я гляжу, каб у нас усього было дастаткова, плюс, каб мы яшчэ атрымлівалі нейкі прафіт з гэта верху. Гучыць вельмі важна. Канешне. Так. Но перчик, вядома, капітан. Нічаго не адбываецца, не здараецца без яго пацверджання. Ён кіруе жалезным кіпцюром, але ці жалезнай лапай. Пау, гэта лапка. Жалезнай лапай, то моцнай рукой, як і мы кажам. Так, але ён таксама гуляе з яго сябрамі і сям'ёй.
Яны там далі зноў жа, можа я неправільна прачытала гэту картку, трэба будзе паглядзець. Добры паліцэйскі, злы паліцэйскі. Так, падвышае інтарэс да 20 і накладвае шок на 2 хады. Надо зразумець, гэта паніжае ён на 2 хады інтарэс на 25%, ці што? Калі іх падвышае, то трэба браць, канешне. Так. Вяртаемся да хаты. Вяртаемся да хаты. Угу. Ну, тут лавіць нам пакуль няма чаго, таму пайшлі. Та-та, мяу-мяу-мяу-мяу. Мяу, мяу. Мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу. Якая милая тэма у гэтых кіцюняк. Ой. Мне так падабаецца. Ну што, так, у нас падлога новая з'явілася. Паглядзім, ці падабаецца яна мне? Ну нічога, хай будзе. Так. Тыя карткі пакуль дэку не будзем дадаваць, я пагляджу, што яны значаць. Так, я зраблю одну рэч. Я пераставлю котлы месцамі, тому што мне не вельмі зручна, што наш галоўны кацёл, ён на другім месцы. Зараз зробім. Чаму я гэта адразу не зрабіла? Пытанне, канешне, рытарычнае. Так, вось. Ва! Нарэшце. Вось так будзе камфортна. І вось цяпер будзем... У нас аўтаматычна будзе абірацца патрэбны нам кацёл. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ва! Так, гэта прыбярэм. Так. Можам мы нешта зрабіць? Нам вельмі вось гэтая штучка патрэбная. Паглядзім, зелёна-фіолетавая. Добра, проста фіолетавая. Што ў нас ёсць? Чырвона-фіолетавая не падыходзіць. Чырвона-жоўта-фіолетавая. Фіолетава шмат. Чырвона-зелёна-фіолетавая. Проста фіолетавая. Ці ёсць проста фіолет? Потому што вось гэтыя штукі-то добрыя, але яны хутчэй для будучыні добрыя. Так, у нас по заказу былі гэтыя тонікі. Давайте паглядзім, што ў нас заказвалі. Так, Муктук хацеў 2 якіх вялікіх у нас громавых тоніка, і каб у іх быў прыемны смак. Тут таксама адзін з прыемным смакам, і вось гэтая такая штука. Ну, давайте паспрабуем. Нам зелёна-сіняя патрэбна. Ці ёсць у нас зелёна-сіняя? Не тое. Ну, дарэчы, але тут дрэнны смак. Но с этого неблага было б пачаць. Ну, напрыклад. Давайте зараз пакруцім, паглядзім, можа у нас што атрымаецца. Не? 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 Ча-ча-ча-ча-ча. Зноў драны. Ну што, няма нічога смачнога? У нас рэальна нічога няма смачнага. Тут жоўты, тут жоўты, тут жоўты. Крышечку жоўтага дададзім. Зусім крышечку. А теперь поехали с зеленым бить. Так. Ага. Зелька больш-менш стабільная. Давайте разгнем якраз 3 штуки. Что атрымаецца? Ось так? Да. Не ведаю. А што там яшчэ нам трэба было зрабіць? Вось гэта вялікая.
Ну... Ага, угу. Ну, наприклад. Ні, чистий жовтенький нам потрібен. Я не змогу зрабіць здесь вялікі, тому що у нас абмежаванне. Ну, зробім наше типове зелье стаміни. Яно нікому не перешкоджає, правда? Правда. Кинем наш фруктик і додадим жовтенького. Оп. Тут просто додадим. А у нас чисто зелененький есть? Есть. Ось, у нас есть маленький зелененький. Да, в принципе, мы можем трошки великш додать. Бо хочется, как 2 штучки все ж таки было. Ось. Ну, давайте так уж. Так, и что мы можем додать? Оп. Ну, давайте так. І нам осталось, если калі у нас ёсць чым пагандляваць, і дзень будзе скончаны. Угу. Ну, адзінае можна ось так зрабіць толькі. Што паробіш? Нічога няма. Але хоць нейкія грошыкі будуць. Ну, давай. Угу. Ну, такое собі. Пачатак не найлепшы. Вельмі не найлепшы. Ух! Ось так. Робім ось так. Зараза. Я роблю тільки горш. Спадзяюся, за ноч пройдзе, ўсё ж таки 5% гэта не шмат. Что ты накладываешь? Ну, зразумела. Ніякага гандлю на ноч. 5 стрессу, ёлы-палы. Плюс будем выводить. Хотя, зноў жа, заработали грошиков мы сёння неблага. Ну што, гэта скончыўся наш 5-й дзень. Мы ўжо зрабілі ўсе зелі, якія нам патрэбны да нашага спаборніцтва. Так, яны не вельмі добрыя, але у нас ёсць магчымасць, прынамсі, атрымаць добрыя карткі для нашай дэкі, або калі у нас знойдуцца добрыя інгрэдыенты, паспрабаваць зрабіць зеле палепш. Але, прынамсі, наша база у нас ужо ёсць. Ну што, спадзяюся, апошнія дні будуць у нас даволі цікавыя. Мы нарэшце пачнем зарабляць грошыкі. Так што, думаю, наступная серыя будзе вельмі цудоўная і цікавая. І зноў жа ў наступнай серыі будзе наша новае спаборніцтва. Вось. Итак, меня зовут Катерина, гэта канал Кот-Кот. Дзякуй вялікі, што глядзелі ці слухалі гэтае відэо. Спадзяюся, маі летсплеі вам хоць трошкі падабаюцца. Як заўжды, вы можете напісаць свае меркаванні, свае прапановы, пажаданні і канструктыўную крытыку ў каментары. Я заўсёды ўсё чытаю, пры магчымасці адкажу і так далей, і гэтак далей. Пачуемся, пабачымся. Па-па!